Вітаю. Вітаю всіх. Перепроверяем. Ёсть, так. Падаецца, ёсць усё. Вітаю. Гук на месцы. Я кажу ў мікрафон. Ёсць. Мы тут. Зараз Twitch яшчэ пераправерыць. Цудоўна. Вітаю, Алексеевич. Вітаночки. Вітаю усіх. Мы зараз пачынаем. Так. Гульня ёсць. Все, цудоўна. Глядзіце, давайте коротенько по апошніх падзеях у Divinity Original Sin 2. Мы наближаемся до конца ўжо увогуле гульні. У нас перад нами усяго нічога насамрэч засталося, ну, па выглядзе. Я яшчэ не ведаю, як далёка пойдуць асноўны квест, але мы, па сутнасці, з цэлага клубка гэтых квестаў, дадатковых, асноўных, мы ў выніку выходзім напрямую. У нас застаецца, сёння у нас будзе заход у маёнтак, ўсё слово сёння кабзда. Заход у маёнтак дэманаў, і гэта наша асноўнае, што мы будзем рабіць. Калі будзем паспяваць, то пойдзем далей па галоўнай гісторыі. Галоўная гісторыя, па сутнасці, выпрасталася проста ў прамую лінію, і там будзем проста праходзіць па прамой. До самага канца, я так разумею, мы літаральна ў фінал адправімся. Але сёння ў нас дэмон, які паўсюль быў усю тыпу гісторыю, тыпу ўся прям ўсё, што адбывалася у Divinity, ён крыху звязаны з персонажам, які у нас ёсць. Гэта Лоіс, адзін з базавых, скажем так, персонажаў. Вось яна, дарэчы, на арце. Вось злева, пакуль яно загрузка ідзе яшчэ. Вось, гэта дэмон, які звязаны з яе гісторыяй, таму што літаральна гэты дэмон знаходзіцца ўнутры яе часткова, але гэты дэмон не мае аднаго хаста, ён мае шмат хастоў, ён можа пераскокваць паміж імі і карыстацца іх целамі, калі пажадае. Такі ўсё яго хуткі тэлепорт ёсць, ён падштурхоўвае пэўныя штукі, сочыць за пэўнымі рэчамі, падштурхоўвае людзей рабіць пэўныя рэчы. Вельмі магутная пачвара. На нашае шчасце мы аслабілі яго. Вось, і зараз літаральна асноўную крыніцу яго сілы мы падрэзалі, і зараз мы заходзім у яго маёнтак. Мы літаральна, апошняе, што мы скончылі папярэдні стрым, гэта літаральна стаялі перад дзвярыма гэтага маёнтку, і тут-то мы і пачынаем разбірацца. Вось мы літаральна на гэтым уваходзе. І там побачым, зараз побачым. Вітаю, Рэгана, вітанчыкі. У нас ёсць шмэга, так, у нас ёсць невялічкі цмок. Мы скончылі гісторыю Чырвонага прынца і атрымалі сабе мелкага цмока. Так. Давайте так. Спачатку, як звычайна, мы не заходзім. Нас гульня жадае, каб мы зайшлі ў маёнтак, але мы гэтага не зробім. Мы, як звычайна, ідзем не туды, куды нам кажуць. Мы гэта любім, правильно? Я буду тут аглядаць, што ў нас ёсць увогуле. Ананімная душа тут ляжыць. Окей, цікава. Гэты маёнтак знаходзіцца ў горадзе, у знакамітым Арксе. І гэты знакаміты горад Аркс літаральна пад лічынай чалавека, якому ўжо даволі шмат гадоў, хаваецца дэмон Аграналік, Абра, неважна, карацей дэмон. Вось гэты дэмон, пра якога я казаў. І ён, па сутнасці, захапіў цела, калісьці вырваўся і захапіў цела чалавека, які спрабаваў яго ізгнаць. І зараз ён, спачатку ён падарожнічаў як той чалавек, і прыкідваўся тым чалавекам. А пасля гэтага дзесьці пазней асеў у гэтым маёнтку і запытвае, каб яму дастаўлялі целы пачвар бездані, рыбу атручаную. Мы такое сустрэлі ў Дрифтвудзе. Але навошта яму і што гэта, незразумела, не халеры. Ну, карацей, назіраем. Яшчэ могілка. Ось. Карацей, у дзверы не пойдзем, ідзем навокал. Паглядзім, што тут ёсць. О, тут люк ёсць. І тут можна паўз крайку прайсціся. Цікава.
Дробноцмок Яся. Так, это ён з'явіўся у нас. Ён літаральна меленькі, але ён неблагі. Для чырвонага прынца гэта вельмі ўдалы ход ім скарыстацца. Опанькі. Lucky Charm. Персонак на 18 ўзровень. Ужо нават прадметы ў лакацыях трошкі не наш узровень. Ён літаральна немаўля... Ён літаральна нарадзіўся на папярэднім стрыме і не прайшло ніякага часу. Гэтая магіла не азначана, але мы выкапаем яе. Не пашчасціла ім з намі. Ні халеры у вас тут. Падсучыны хвост. Чамусьці. Тэркінес, крадзеш ініцыятыва. Давайте-ка іх паглядзем. Это чырвонаму прынцу. Кніга. Эту книгу прочитать немагчыма. Окей. Будем доследовать далей. Мы, по сути, чистим просто наш великий вояр Фейн. Опаньки. И великий вояр и раскопник могил Фейн зараз якраз таки займаецца сваёй пэўнай асноўнай працай. Оп. Вы поглядзіце, колькі ўсяго. Нехта хованку з бухлом схаваў. Так, вось цудоўная бутылька з півам, дарагое вино і маленькае сярэдняе зелле нябачнасці. Паставіць пакласці на сябе нябачнасць на 10 гадоў. Цудоўна. Вітаю, чпаты, это вітанчыкі. Давайте гэтая бухлішка з сабой забяром. Так, бескарысна. Так. Закрыто. Давайте открыем. Блин, узровень узлома занадто низкий. Ускрыем. Опаньки. Атрымалася. Это тяжкая. У нас есть чырвоны прынц для гэтага. Но не настолько крутая, як я чакаў. Ну и палочка яшчэ бескарысная. Ладно, раскопали тут усё, по могілках поколупаліся. Цікавае месца, конечно, сабе дома набраў. О, чекайте-ка. Это дверь я нешта проигноровал. Фейн раскладальница магіняў. Ну, магінічкі нам патрэбны. Это руны там усе выкопать. Книга. Так, тут я детально пишу мае скаргі наконт слабых умоў у гэтай турме. Ежа дрэнная, ахоўнікі жорсткія і клеткі, рэшта тэкста закрыта чырвонымі плямамі. Ну, інк, гэта як яна. Чым пішуць, карацей. І наступныя радкі былі даданы дрыжачай рукой. Ежа цудоўная, ахоўнікі шчырыя і клеткі даволі прыемныя. Вядома, што таго, хто гэта напісаў, у яго адбылася таямнічая і непаразумелая змена меркавання. Так, паком. Прынц маці цмока. У нас увогуле тут літаральна дом яны плануюць наконт прынца чырвонага. Ён літаральна плануе сабе дом цмокаў, карацей, адрадзіць. Вы глядзіце, куфар там ляжыць. Што? Мне падаецца, тут я нешта знайшоў. Давайте захаваемся, зараз луту будем рабіць. Захаваліся? Яна зафіксавана у этом самым, на платформе. Мне цікава, чаму. Таму што яна патрабуе... Якраз таки доставка з дрифту, да. У нас есть отручная рыба? Мне просто цікава. Chopfish. Poisoned. Вось, войтон тут. Эта штука, якую, по ідеі, павінен пакласці рыбу і паклікаць гэтага самага. У мяне здесь быў заклён нават паклікаць. Мне толькі цікава, як гэта працуе. Я могу просто сквозь галоўную браму, мне падаецца, прайсці. Мне нічто не перашкодзіць. Так, это отправляется Луис. Это нехай и у них оно застанется. Нормально. Шкелетик. Энциклопедия Хьюберта.
Здесь у меня была литеральная книжечка. Там не книжечка, некая хрень. Скруток. Зараз перенесемся назад. Я упомню, гэта тое месца. Карацей, глядзіце, у маёнтак спрабавалі даставіць нейкія... Даставлялі рыбу. Але вось навошта яе даставлялі, не зразумела. І ў выніку гэтая рыба пойдзе па сутнасці, сэнс такі, што яна проста пойдзе да гэтага самага, да... Вось у нейкія скрыні ім казалі пакідаць рыбу і клікаць у іх павінны былі быць скруткі нейкія, каб выклікаць доктара. І патрэбна было і адыходзіць ад маёнтка і не абарочвацца назад. Зараз гэты скрутак я і спрабую знайсці. Нейкі спосаб, каб выклікаць штуку. Я яго не бачу. Я дакладна яго не выкідваў, гэта я ўпэўнены. Ён павінен быць унікальны. Можа быць, ён ідзе як не гэта самае? Не магічны скрутак. Вось. Void Walking Fish Exchange. Пяраць доктара, што даступна рыба. Не-не-не, я не прадаў. Ну я правильно, ты прям зараз уже захаваўся. Опаньки. Опаньки, мне заплатили 1000 золотых за гэтую рыбу. Ну то бок можна было нагенераваць сабе золота. Даць яму рыбу і атрымаць золото. Окей, ладно. Добра, што даведаўся. У мяне яшчэ адзін такі застаўся, то бок тэарэтычна, калі бы я набраўся шмат такой рыбы, можна было бы зараз зарабіць просто мільёны. Я не думаю, што гэта абмежавана па колькасці, колькі мы разоў мы так можам зрабіць. Ну, у сэнсе, колькі рыбы мы можам напіхаць туды. Вось. Добренько, дзверы, пусціце мяне. Дзверы не адчыняюцца, але яны адчуваюцца жывымі. Выглядае так, быццам бы яны вас ацэньваюць. Альбо як мінімум аднаго з вас. Выглядае так, што дзверы ацэньваюць Лоіс. Добра, тады за Лоіс. Дзверы не адчыняюцца, але напружуючае адчуванне вас ахутвае, быццам бы дзверы вас ацэньваюць. Лоіс. Доктар зараз з табой пабачыцца. Окей. Я думаў, гэта пранікненне будзе складаней. Мне такое адчуванне, што мне час на захаванне не змяняецца. Не, вось 145. Не, час ідзе. 145 гадзін у нас уже ў гэтым захаванні, хаця мы ўжо па сутнасці ў канцы. Вітаю. Ты хто? Ён быццам бы там піша штось, але ён піша міма стола. Я спадзяюся, яму зручна. Так. Нёрс. Ну, па сутнасці, медсестра глядзіць адкрыта на вас. Яго вочы бяздонна чорныя, як галодная акула. Ты вядомая. Ты ў кнігах доктара. Ён цябе чакае. Ідзі да яго. Ён шыпіць на вас, пакуль вы знаходзіцеся яшчэ на дыстанцыі, калі можете пачуць. Я магу адчуць твой костны мозг смачны. Як цудоўна. Яму падабаецца мой костны мозг. Яны такія мілахі, гэтыя дэманы. Так. Косткі просто вось рэшотка і просто косткі там бачна. Было з такога скрасці. Што б вам так напакасціць, а? Дэманы. Разрэзаныя целы. Медсестра, яна нёрс. Яна не абавязкова... Я думаю, у гэтым сэнсе яна хутчэй не як у шпіталі медсестра, а тыпу... Трэба шукаць іншы адпаведнік нейкі, каб трапна было. Тыпу, нёрс просто можна перакладаць, просто чалавек, які прыглядае яшчэ. То бок... вось такога, просто прыглядальнік. Так, яна глядзіць на вас.
які вельмі заўважны, ну, які трошкі перабіты тым, што у яе ёсць кроў вакол рта. Штосьці змяняецца пад яе робамі. Адчуванне, што ў яе там ёсць быццам бы трэця рука. Знутры яе вопраткі чуйна крык, прыцішаны крык. Яна кладзе руку паверх яго і міргае. Ежа, дзіця. Добра. Якія мілахі. Рукі вырашы дадатковыя. Я так разумею, што вось он. А не, гэта не ён. А вось The Doctor. Там яшчэ целы разрэзаныя бачна, уваход под поўны крывавых кавалкаў цел. Давайте пойдем вось у гэты бок. Мядзведзік і калыска дзіцячая. Якая прыгажосць. Нёрс. Яна праслізвае прямо да вас і глыбока ўдыхае, потым выдыхае потым глосна выдыхае. Ты пахнеш нечыста. Ты хацеў бы быць чыстым. Яна пстрыкае сваім доўгім чорным языком праз пяснутыя вусныя, пакуль глядзіць на цябе не міргаючы. Яе вочы адлюстроўваюць аніякага святла, яны яго толькі паглынаюць. Міленька. Падабаецца. Ты? Нёрс заўважае, ну, я просто не ведаю, не магу адпаведніка ўдалага знайсці. Нёрс заўважае вас, потым раптоўна адварочвае свой позірк. Не спакушай мяне, доктар будзе незадаволены, калі я буду... калі я дам сабе волю, не спытаўшы наперадзе. Сыходзь. Добра. Яны бы ўсе хацелі мяне з'есці, так? Прыгажосць. А я 20 зараз узровень. Дарэчы, пачакайце-ка. Я зараз же 20 узровень, так? Давайте зараз нечакана, але адправімся ў залю рэха і пашукаем сабе прадметы. Мы можам зараз, гандляры маглі абнавіць свой арсенал. Можа быць, мы можам што-небудзь знайсці на 20 узровень з прадметаў. Вось цікава глядзець на папярэднюю гульню пасля праходжання апошняй гульні студыі. Бачна, як яны выкарыстоўвалі і развівалі папярэднія ідэі. Так, яны нават не спяшаюцца, скажу. То бок яны вельмі паступова неяк паляпшаюць свае гульні. Так, это сэнсоўна ўсё. Молаты на 20 узровень ёсць арбалет, дарэчы. Які... чамусьці... ну так, у мяне малаверагодна, што я знайду лепей сабе. Ведаеце што, я магу адзіную руну, можа быць, замяніць. Я проста ў першую чаргу спрабую знайсці лепей зброю для гэтага самага, для Ифана. Ифан у нас імбовы. Яго паляпшэнне ў зброі, гэта паляпшэнне ўсёй групы. Так, давайте-ка руна. Достать гэтую руну. І у мяне ёсць новыя руны, якія я магу туды тыркнуць. Так, давайте-ка. У меня есть план взять гигантскую вот эту руну. И у гигантскую руну начапить ёй. Где там рамку. Mystical Rune Frame. Тому яны усе аднолькава просто каштуюць по-рознаму. Дзіўна. Давайте вот так. Міфічная. Віц. Добра. Мне, в принципе, нормально подойдет. Так, і зробім. Mystical Giant Masterwork Rune. Цудоўна. Яшчэ дадатково 3 параметры просто так. Не, так не тое. Ось так. Цудоўна. Яшчэ параметры сабе разганяем, і гэта па сутнасці 3 дадатковай верагоднасці крыта. І яшчэ наверх што від стае? Ініцыятывы. Падабаецца. Нормально. Паляпшэнне ёсць.
Я зараз про доктора і сестер один сторону у другім акті. Так. Падобна. Ну, у іх ёсць пэўныя, то бок, персонажы прапрацаваныя, яны іх шліфуюць далей. Гэта, в прынцыпе, звычайная штука для ДМа таксама, ну, для данжн-майстра. Каб зрабіць штосьці выбітнае, часта перад гэтым ёсць цэлы набор таго, што было просто паўтаралася раз за разам, пакуль не было адпаліравана да пэўнага стану. Да стану, пакуль ты нездаволеная, а тэарэтычна ты можаш як бы паляпшаць і паляпшаць бясконца, яно не абмежавана ўвогуле нічым. Ось, пакуль ты лічыш, што ёсць куды паляпшаць. Адзіная мяжа — гэта твая фантазія, па сутнасці. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Ладно. Я не бачу таго, чаго я хацеў пабачыць. Я думаў пабачыць штосьці прям новенькае, але тут, па сутнасці, можа быць, браня нейкая ў яго новая з'явілася. Зноў жа, я шкадую, што няма нейкай штукі, і каб адсартаваць проста па ўзроўню прадметы. Вось. А моды прыбіваюць ачыўкі, так што модамі я не магу гэта сабе выправіць. Ось там, дарэчы, кіраса нейкая даволі. Здаецца, не, мне кіраса лепей. Вось глядзіце, калі глядзець проста па якасці, то тут няма нічога такога. У яго ніякіх надзвычайных штук проста не існуе. Усё даволі звычайна. Я рэальна разлічваў хоць штосьці. Так, у яго ёсць новыя прадметы на 20 ўзровень, ніводны з іх не варты таго, каб увогуле задумацца наконт іх. Вось гэта можа быць, взяць. Абутак на інтэлект. У нас уже 20 ўзровень. Лоіс? Таксама лепей. Блин. Ладно, я думаў, што я нешта гэткае знайшоў. Тады просто пабегалі ў выніку туды-сюды. О, ведаеце, што можна было бы зрабіць? Можна было бы духаў пасачыць за духамі у маёнтку. Зараз зноў бегчы да гэтага маёнтку далёка. Бяжым да ўваходу. Пакуль персонаж дабяжыць, я чат пачытаю. Мне моды не зламалі ачыўкі. Так, мне просто кажуць, ну, я паспрабаваў усталяваць адзін мод, і мне прям адразу гульня такая сказала, ну, з гэтым модам, калі ты яго актывуеш, мінус будуць усе ачыўкі. Вось, ну, прям, гэта, ну, конечно, гэта быў мод, каб атрымаць сабе прадметы, таму, можа, для гэтага. Можа быць, ёсць моды на інтэрфейс, якія не, ну, праходзяць ніжэй за гэта. Ось, але ладно ўжо. Да скончым гульню на тым, што ёсць на дэфолтам. О, дарэчы, у яго у доктара ёсць герб. Гэта шпрыц з косткамі на зялёным поле. Окей. Вельмі па-доктарскі. Так, ёсць хто-небудзь пакутуючыя душы? Ну, акрамя вось гэтага натоўпа душ, які за мной проста паўсюль ходзіць. О, вавёрачка. Гіперактыўная вавёрачка. І гэта яшчэ і не сірлора. Што дзіўна. Вітаю. Ты прыйшоў для цуда? Табе патрэбна лячэнне ад лекара? Так. Зрабіць кіўнуць у бок будынка. Што з гэтым месцам? Treats, cures, helps, haunts the sick, the ill, the needy, disease, hurting, sad, happy, healthy. His house, the Black House, the doomed Dr. Miracle House. Божухна. Лекар. Ён лечыць, праклінае, дапамагае, пераследуе у адно слова хворых, болезненных, ну, хворых, the sick, the ill. Ты усіх хворых. Тых, хто ну, той, хто мае патрэбу, захварэў, балее, сумны, шчаслівы, здаровы. Літаральна усіх. Яго дом, чорны дом. Doom Doctor Miracle House. Божухна. Паспытаць яго прыніцца крыху і павольней пратлумачыць.
He has the tricks, the gifts, the healing ways, the dealing ways, the dark ways. He gets the barrels, the Duskull funky barrels. Гэта будзе складана перакладаць. Добра. Доктор унутры, доктор Изин, гэта фраза ўжо была. Дзесьці хтосьці казаў, доктор Изин, is in, he is in. Ён унутры. У яго ёсць падманкі, падарункі, спосабы лячыць, спосабы разбірацца, цёмныя шляхі. У яго ёсць бочкі. Так. Ты узгадала о бочке. Што яна ведае наконт адзначнай бочкі на ўзбярэжжы? Ну, мы ўжо ведаем, што за яна. Дворфы, не ўсе дворфы, але большасць дворфаў прыходзіць. Яны чытаюць, потым так, чытаюць скруткі, потым кладуць жах, і потым пакідаюць, прыходзяць і пакідаюць. Ну, гэта, карацей, перадача рыбы. Я толькі не разумею, навошта яму рыба. Ну, гэтаму самому. Не зразумела, навошта рыба на гэтаму доктару. Яна, тыпу, ні халеры не робіць, па сутнасці. О, тут ёсць дух пацыента. Блін, тыпу зброю мне дасталася аўтаматычна, я зараз не ведаю, як яе схаваць. Дух глядзіць на свае ж рэшткі з жудасным захапленнем. Яго прывідная форма прымае трохі зялёнае адценне. Сказать, что он довольно храбрый, глядя на свое же тело, когда он в таким дрянном стане. Ну, не только часто ты можешь побачить себе в таким стане, правда? Ён показывае у маленькі шэры кавалак, які застаўся унутры яго адкрытай грудной клеткі. Это вось мяне і давяло да згубы. Смешна, яно выглядае быццам бы так, што яно і не тое, што важнае. Пытай, што здарылася з ім. Я быў хворы, і мне не становілася лепей. Доктар зрабіў мне прапанову, ён заплаціць мне, калі ён можа даследаваць маё цела пасля таго, як я памру. Было шмат золота, і я не мог адмовіцца. Я даю больш я не мог адмовіцца. Я даю сваёй сям'і больш пасля смерці, чым я калі-небудзь рабіў у сваім жыцці. Так што, ну, ўсё проста. Окей. Як схаваць сваю зброю? Ну, ім не падабаецца, што я са зброей бегаю, але... Вось, схаваў. Тап. Усё, разабраліся. Блін, господі, гэта столькі духаў у мяне з сабой я цягаю, што яны мне перашкаджаюць шукаць іншых духаў. Так, а тут няма нікога, так? Добра, тады ідзем да доктара. Раптам доктар Пінгвін. А чаму Пінгвін? Норрис пацірае свае рукі разам і глядзіць на і выглядае вельмі здаволеным, калі цябе пабачыў. Яго рукі як слізкія, быццам бы пакрытыя слізкія, пакрытыя нейкай алейнай субстанцыяй. Ці ты страчаеш прытомнасць пры позіркі на кроў? Ён нахіляецца і шэпча, яго голас напоўнены адчаянным жаданнем. Ты хацеў бы? Не. Дзякуй. Вітаю, магільчык. Раптоўна прыгадалі пінгвінаў, я зразумеў. А вось і доктар. О, як жа прыемна, што ты прыйшоў. І ты прывёў самага прыемнага для мяне чалавека ва ўсім сусвеце. Давайце-ка, я не магу яго агледзець, так? Я магу агледзець яго. Так, аслаблены стан, мінус максімальнага здароўя 50%, максімальная фізічная броня мінус 50%, максімальная магічная броня мінус 50%, супраціўленне полымю зямлі, вадзе, паветру, атруця мінус 50%. Мы яго нармальна так аслабілі. Які ты ўзровень? І не гледзячы на ўсё гэта аслабленне, у яго ўсё роўна 5000 фізічнай брані, 6000 магічнай брані, да халеры здароўя і там нармальныя рэзісты. Ён, па сутнасці, стаў нармальным у гэтым момант.
Ён стаў непрасцей. Так, давайте-ка, ведаеце, калі адбудзецца бойка, то я ожидаю, каб у мяне Фейн, Ифан стаяў паблізу дзесьці з ім. І куды ты пабег? А ну адчапіся. Адчапіся. Ифан, стань тут. Чырвоны прынц, стань тут. Доктор Блахасты. Окей, я зразумеў. Добра. Ты привел самого любимого моего человека во всем свете. Як у тебе справы, дороженькая моя Лоис? Дивно побачить тебе тут, у такой ситуации, сярод моих речей, моей практики. Звычайна гэта я, хто наведвае цябе. Ён спыняецца і кашляе, потым выпрастоўваецца зноў. Яго вочы напружана прыплюшваюцца. Я разумею, што ты была вельмі занятая. Я шчасліў цябе сустрэць у сваім доме на гэтым плане існавання, Лоис, але я не памятаю, каб я запрашаў цябе ў маё маленькае сховішча сярод зорак. І кім сябе лічыш? Мы, нагадваю, чаму ён вельмі раззлаваны, ён каб здаек раззлаваны. Яго вось гэта аслаблены стан, гэта таму, што мы патушылі яму свечкі, тысячы і тысячы душ, якія ён мае пад сваім, меў, з якіх ён забіраў сваю сілу. Вось. Так, першы варыянт. Парэкамендуйце яму, каб ён асцярожна абіраў сваё слова. Калі ён увогуле гатовы зразумець, што для яго лепей. Так, другое, маўчаць, Лоис можа сама даць рады. Лоис сама дасць рады. Я павінна сказаць, Адрамалік, ты не выглядаеш вельмі добра. Ён уздрыгвае і адхыстуецца назад. Потым хутка вяртае сабе сваю постаць. Кампоўзер у гэтым выпадку, тыпу, покерфейс свой. Падыходь, Лоис. Пасля ўсяго, пра што мы прайшлі, ты павінна лепей ведаць, што мне лепей не перашкаджаць. Ты жа ведаеш, што я раздрабіў з тымі, хто ты правяраў маю цярплівасць. Магчыма, адзін раз. Магчыма, калісьці так і было, перад тым, як цябе адрэзала ад сваіх даражэнькіх свечак. Ці гэта было, ці табе гэта не нашкодзіла, калі я патушыла іх? Ці ты не адчуў згубу кожнага, калі твая сіла падала, ты губляў сваю сілу? Як гэта адчуваецца, Адрамалік? Быць маленькім і без сілы, як ты прымушаеш нас усіх астатніх адчуваць сябе? Забізяпу. Такая непавага. Я бы больш па-сяброўскі да цябе ставілася бы, калі б я была табою. Але зноў жа, я думаю, што гэта не вельмі важна, так? Я ўсё яшчэ збіраюся цябе знішчыць. Трымайся ад мяне падалей. Стой там, дзе ты ёсць. Яна кажа гэтай, калі за ім чырвоны прынц літаральна навісае, такі, выбач, тук-тук па плячу такі, я увогуле тут, ты чаму мяне не заважаеш, такі, у латах яшчур. Табе лепей было бы трымацца падалей ад мяне. Лоис кладзе руку на сваю зброю. Яна гарыць холодным полымем. Это зяне напаўняе пакой. Яна глядзіць на цябе. Гатовы, шэф? Гатовы. Я даў табе ўсё. Сілу багоў, волю ад іх бясконцых патрабаванняў, усё, што у мяне было. Я паклаў гэта перад тваімі нагамі. І ты рэагуеш на гэта, на мяне, з такой лютасцю, з гэтай нянавісцю. Гэта нема ніякага логікі. І гэта нема ніякага тлумачэння. Не засталося нічога, што я магу для цябе зрабіць, Лоис. Нічога, акрамя таго, што мне цябе шкада. І гэта праўда. Але не памыляйся. Гэта нічога не мяняе. Ты належыш мне. Мне і толькі мне. Мне не патрэбна твоя згода. Мне толькі патрэбна твоя душа.
Опаньки. so very disappointed in you, Losa. Look Mhm. what you've made me do. Угу. Опаньки. Bad girl, Losa. I shall have to teach you a lesson. Ой, який ти прихожун. Бам. Ау. Ось це було болюче, до речі. Не так приємно, як я розлічував. Так. Добре. Давайте... Ну, насамрэч, атакуем усім, што ёсць. Бам. Тут крит. Бам. Як ёсць. Астатнія зараз поприбягаюць. Угу. Так. Самы час карыстацца рознымі штукамі. А я магу метеоры. Метеоры колькі ў нас? 25 фаерболаў. Але яны там і чырвонага прынца могуць зачапіць. Давайте тотемы некроманта выклікаем. Ёсць. Потым паскарэнне на Ифана. І чысціння розуму на Ифана. Я не ждаю, каб яму перахапілі розум, калі такая штука можа адбыцца. Так, нормально. Потом будуць атакаваць. Чырвоны прынц. Выклікай цмока. Гэта як бы не было дзіўна, але у гэтай сітуацыі яно дапаможа. Я магу яго апракінуць? Не з гэтага ракурсу. Тады проста кідаем шчыт. Цмок. Ён павінен быць аслаблены, і яго супраціўленне полымю адсутнічае. Цудоўна. Узмацняем усю зброю, якая нам належыць. Плюнем полымем на яго. Падпаліваем. Цудоўна. Маленькі шмыгат нормально дае рады. Так, зараз Лоіс. У яго ёсць слабасці, але я падумваю наконт таго... Не, блин, на ўсё не хапае дыстанцыі. Я ждаю, каб Лоіс падышла... Не, блин, я там яе падставлю толькі. Чым бы такім ляснуць па яму, а? Просто ён стаіць адзін. Я не жадаю у яго губляць сілу. Так, это... У іх ёсць магічная браня ва ўсіх, так? Калі так... То, можа, варта сканцэнтравацца просто на абароне? Давайте чырвоны прынц. Рэгенерацыя. Браня холаду на Ифана. Ёсць. Я кіну дождж. Яны жа дэмоны, правильно? Яны павінны полымем хутчэй за ўсё карыстацца. Блин, а чаму гэтае полымя не патушылася? Лухта нейкая. Ну ладно, конец ходу тады. Нарэчы, тотэмы, мне падаецца, вельмі ўдалы выбор быў. Ага, яны будуць лечыць яго. Зразумеў. Зараз яны будуць збірацца тут. І у іх полымя, не, у іх усе элементы будуць. У іх ёсць атрута, бачу, гэта вада хутчэй за ўсё. Не, у іх вады будзе дастаткова. Можа, не самым удалы ўсё ж такі выбар з вадою быў. Фаербол адразу на тоўп, але дождж крыху дапаможа ім. Так. Это ператварылася ў некраполымя. Давайте так, мы у вялікага... Оп! Адрамалік раз. І бараж. Мы, можа быць, яго заб'ем зараз нават. Мінус адрамалік. Цудоўна. Але мелкія ўсё яшчэ засталіся, яны будуць душніць нам. Цудоўна. Ты? Блин, я тебя не бачу.
Ці ждаю дзеянне карыстаць на гэта. Не, давайте паучка выклікаем. Выклікаю... Блін, фізічнай брані няма, а трута будзе не дапамагаць тут. Що ж таки подойду. А, ну так, это мне губляе просто ўсё. Ну, цудоўненько. Так, любые пашкоджанні мне ідуць у гэтую, вось у гэтага чала. Наклалі. Оп, ланцужок. Паучок. Атаки. Цудоўна. Домінирование розума на принца наклалі. Неприємно. Можна, кай ласка, не... Ау. Тільки не кидай свой щит, а? А, ну добре, що я скинув його раней. Так, і зараз його міньйони будуть більше проблемою, чим він сам. Так. Натхнення на усіх. Червоний принц має проблему. Есть нейка групповка их куда-нибудь ляснуть, каб ни в одну цель просто бить заклёнами своими. Не то, каб есть. Давайте. Так, зробимо. Оп, заморозили одного. Ляснем маланкой по-другому. Есть. Станы. А, блин, я одного не зауважил. Таран каля меня был. Оп. А, ён растопіў. Не халеры неразумная. Я замарозіў аднаго з ворагаў, і той, у каго быў посах на полымя, ён растопіў гэты лёд. Разумненькія яны якія, а? О, цудоўна, яны яшчэ натоўпам там стануць. Падабаецца. Можаш, калі ласка, не грызці мяне? Мне не падабаецца. Так. Раз. І... А, ну там их двое, так. О, докладно, у Лоис же крутая штука была. Блин, я, на жаль... Так, это не спрацавала я так, як я хотел. Ну, добра, ад аднаго пазбавіліся. Ёсць. І у нас хопіць на лячэнне сябе. О, блин, там наадварот сябе шкодзіць. Ай, ты ж халера. Так. Чысціня розуму мне засталася. Нема чысціні розуму. Давайте тады хлыст. Бам. Раз. І атрута 2. Ось так. Мінус яшчэ гэты чал. Чырвоны прынц вярнуўся да нас. Цудоўна. Калі ён вярнуўся, мы можам кідацца шчытом, і гэта ваншотне гэтага чала яшчэ. Падабаецца. Лёгка. Абсалютна не праблемна. Тут невялічкі ўбук зробім. Так, ты і таран. Табе ў лыч. Конец уже. Добра, іх засталося ўсяго двое. Так, чырвоны прынц. Табе рэгенерацыя не будзе, але мне ёсць вось гэта для цябе лячэнне. Ланцуговае. Той вораг памрэ і так. Хаця з іншага боку... Не, ведаць, сэканомлю просто ход. А, 3 іх. О, добра. Добра, іх трое. Ну-ка, мой. Смог. Оп. Подпалили 2. Прыляцім да гэтага зараз. Нём. Цудоўна. Дабілі. Раз. 2. И застаецца адзіны. Так. Давайте кому-нибудь паскарэнне ходу. Лоис. Чысціня розуму для чырвонага прынца, каб яго не ўзялі пад кантроль. І таго я просто не... А, не, бачу, нормально. Могу накласці статус. Цудоўна.
чырвонаму прынцу прыйдзецца просто бегаць. Бам. Амаль забілі. Яны хоць і 20 ўзровень, але неяк абсалютна не могуць нічога мне зрабіць ужо. Так. Ага, мне статуя перашкаджае. Незручна. Зараз чырвонага прынцыпу не замарозіць. Блин. А есть прамыя нейкія штукі? Во, можна памяняць яго месцамі з... Што-небудзь. Вось, за гэтым целам. Цудоўна. І вось тут мы ляснем. По сабе ж яна не лясне зараз? Ляснула. Але не ляснула. Не ведаю. Чекайте, что замерзло? Божик, я свайго цмока заморозил. Ачмурена я зрабіў. А ўсё таму, што там хрен зразумееш, што дзе. Ладно. Упс. Неёмка трымалася. Заморозил свайго цмока. Нормально, добили. Так. Чакаем. Ифан, навошта ты бег скрозь полымя, каб памерці? Зараз. Хто цябе пытаў? Не трэба было гэтага рабіць. Ён зараз самазабіўся. Дарэчы, Сір Лора не памёр, а Ифан памёр. Так. Дзе мой там скрутачак? Дзе скруткі вось на адраджэнне? Вось адзін ёсць. Оп. Духи. Неяк мы лёгка яго перамаглі, я скажу. Я чакаў большого супраціўлення. Я думаю, што ёсць яшчэ... Ну, нас чакае яшчэ нейкая падстава тут. Ну, просто рэальна ад дэмана чакаеш большага. Якога мяне пужалі столькі часу. Ён быў пужалкай прям доўгі час. Не карэспандэнцыя. Утрыкнутая бла-бла-бла. Лістоў напісаных доктару Дэйве, і ўсе яны ў тоне бізнес-тоне, некаторыя яго... Ага. Сангвінатэл, гэта ад іншага дэмана яму ліст. Типу, што ай-яй-яй-яй, ты там не перашкаджаеш. Так, ладно. Дух. Я мёртвая. Дзякуй Тиртан Сэнделусу. Доўгі жах нарэшце скончыўся. Прысутнасць доктара больше няма. Яго патушылі. Добра. Як гэта здарылася? Шмат хто шукаў, як забіць доктара. Ні ў кого не атрымалася. І я адна з гэтых паляўнічых, хто стала у выніку ахвярай. Ён захапіў мяне і прымусіў мяне выконваць свае загады. Сказаць, што яна вольная. Яна усміхаецца і знікае як цень, які быў пераследаваны сонцам. Добра. Так, і гэта адзін з духаў. Тут яшчэ былі нейкія. Так. Гэта ўсе духі, якія са мною ходзяць, гэта не іх духі. Добра. Пальчатачкі на інтэлект. Не, да, гэта мне можна апрануць. Ой, блин. Апрануць, а не падабраць. Ёсць. І перадам Ифану. Так, на сілу. Чырвонаму прынцу, можа быць. О, не, у яго хоць і слабей па броне, але просто спіс параметраў, які ён дае, я гляджу, і гэта абсолютно неперабіваема. Так, прасцёнак на гідрасафіста і арэтрургію. Ідэальна. Так, гэта дакладна адпраўляецца да Лоіс.
Так, і ёй персонак замяніць вось гэты, які мала брані дае. Нарэшце замена знайшлася. Так, астатняе, хутчэй за ўсё, будзе вельмі трывіяльнае. Малаверагодна, што штосьці заменіць, таму што я толькі што цела абабраў гэтага Адрамаліка. У мяне рэальна адчуванне, што мы зараз пойдзем і недзе яшчэ далей нам сустрэнецца што-небудзь. Так. Нотатки доктора. Добра, читаем. Пациент ДД. Презентация психоз. Лячэнне нутмег, нават не ведаю. Ранішняя слава. Семена поппі. Першая гадзіна. Супакоўванне цягліц. Аудиальные галлюцинации притишенные. Другая гадзіна — слабость, это самое, головокружение, бачанне гукаў. Третья гадзіна магчымасць чуць колер. Вельмі хутка становіцца неразборлівая рэч, канвульсія. Чацвёртая гадзіна — смерць. Результат — поспех. Цудоўна. Яшчэ нататка. Доктар, я зрабіў, як вы рэкамендавалі, але гэтая хвароба ўсё яшчэ застаецца, нават пагаршаецца. Мой сын добры хлопец. Я не магу глядзець, як ён памірае, ну, як ён затухае вось так. Калі ласка, калі што-небудзь, што вы можете прапанаваць, я аддам усё, што магчыма, каб выратаваць яго. Герна. Не памятаю імя Герна. Яшчэ нотаткі. І яшчэ лісты. Пацыент КВ. Прыйшоў з слабасцю. Лячэнне. Так. Вячэрняя Примроуз. Не ведаю, што за яна. І цёмны сандал. Першы дзень. Трывожнасць. Другі дзень. Трэмор за адсутнасцю сна. Трэцяе. Уздымаючыся паніка. Падвышаны пульс. Высокае потавыдзяленне. Чацвёрты дзень. Галлюцинацыі. Кома. Пяты дзень. Смерць. Результат. Поспех. Прыгажосць. Што яшчэ? Доктор Дева. Вы мяне не ведаеце, але я ведаю вас. Слова аб вашых талентах дасягнула мяне, і сапраўды я не магу, але я не направду я не вельмі магу згадаць, хто мне распавёў аб іх, потому что ні сябры, ні сям'я ніколі не чулі ваше імя. У любым выпадку я магу не магу больш вытрымліваць вар'яцтва, якое ўздымаецца ўнутры мяне. У галасы нябачнага, прадбачанне невядомага. Я пытаю вас, каб вы прынялі мяне на лячэнне, і вельмі чакаю ваш адказ з гэтым самым з пашанай ДД. Ну і вось гэты ДД, які пацыент помер, гэта ён. Што-небудзь тут ёсць? Вы зараз, калі ў мяне ўжо можна спакойна па ўсяму маёнтку хадзіць і ўсё красці. У першую чаргу куфары, потым астатняе. Перкінез, некрамантыя. Дарэчы, не благо. Забіраю. Іфан управляецца. Гэта можна адразу управляць проста іфану, там малаверагодна. Мне патрэбны нейкі суперлегендарны шчыт, каб спаборнічаць з тым, што на мне. Так. Тут нічога няма. Просто зараз буду вельмі доўга хадзіць па дому, просто таму, што я буду кожную скрыначку правяраць. Насамрэч тут хутчэй за ўсё нічога такога і не сустрэць ужо. Так, мне пытаецца, я просто зараз час губляць буду. Там яшчэ ёсць куды прайсці, і ў подпал можна пайсці, так што мы туды, дарэчы, подпал. Так, у подпал можна прайсці, мы туды і пройдзем трошкі пазней. О, дух гэтага. Па, які на ўваходзе быў.
Што здарылася? Апошнюю рэч, якую памятаю, што я паляваў на доктара, ён зрабіў за гэта са мной. Але яго больш няма, я магу адчуць яго прысутнасць, як яна знікла, і я вольная. Спытаць духа, хто ён такі, як ён тут апынуўся. Я быў паляўнічы на дэманаў, я спрабаваў знайсці штуку, якая жыла ўнутры скуры доктара, але ў мяне не атрымалася. Ён зрабіў мяне рабом, сасудам для аднаго са сваіх міньёнаў. Сказаць, што ён ужо вольны. Все, мы вызвалі яшчэ духа аднаго. Яшчэ лісты доктору. Доктор Дева, я ведаю, што ты такое. Я не ждаю лячэння, і не патрэбна... Я не ждаю, каб мяне лячылі, але ёсць іншае, што я хацеў бы пабачыць. Што можна, скажем так, вылечыць. Я жадаю заплаціць вам вашыя кошты. Ага, то бок нават ведаюць, што гэта дэмон, некаторыя да яго прыходзілі. Окей. Вар'яты? Доктор Дева, я давяраю вашым... наколькі я ведаю, вы атрымалі аплату. Я не магу падзякаваць вас... не магу выразіць сваю падзяку за паспяховае лячэнне майго сына. Я спадзяюся, ён быў карысным для вас. Яго адсутнасць сапраўды паказала, што яна карысная для мяне. Ага, то бок некаторыя адпраўлялі на лячэнне, гэта адпраўлялі па сутнасці забойства. І забойство было такое, што гэта самае накіравана на тое, каб па сутнасці нашкодзіць камусьці. То бок яны адчувалі нейкія розныя галюцынацыі і іншыя, якія хутчэй за ўсё тымі ж дэмонамі выкліканы, і яны адпраўляліся на лячэнне тут. Як бы на лячэнне ў косках. Яно не лячэнне, сэнс у тым, каб было іх забіць. Вось, гэта знаёмнае забойства па сутнасці. Там рудзе пра сімулятар трамваю з патэнцыйнай беларускай лакалізацыяй распавёў. Я жадаю даведацца назва, калі ласка. Так, там спісак аўтапсіі вельмі непрыемны. A symposium on the anatomy of the human body. Так, I hope I чел. get a nice burial once the doctor's finished with me. Ты ўсё яшчэ чакаеш, яшчэ нататкі ад доктара. Але гэта ўсё, мы зразумелі, яно куды ідзе. Z-Trem. Добра. Прям такія стары трамвай. Я думаў, што там плюс-мінус штосьці сучаснае, але яно типу з 90-х трамвайчыкі гэта. Ну, такое, як бы не тое, каб... ну вось, усходняя цэнтральная Еўропа 2000-х. Дайце каму-мут. Ну, такое. Я, калі бы і... я не супраць сімулятараў. Вось, і мне нават цікава было бы сімулятар там нейкага цягніка. Просто патыркаць, пабавіць час. Даць каму-то яшчэ ўсё яшчэ працягваюць чакаць. Нешта працягваю чакаць. Карацей, так, што... Я думаю, я яшчэ чихнул. Нешта мне не сыходзіць. Вось, карацей, яно як бы цікава, але я, гляджу і не разнастайна, то бок там адны і тыя ж трамвайчыкі, па сутнасці. Вось, ёсць проста ў гэтым жанры проста да халеры гулень, абсолютно маленькіх, нішавых. Гэта, вельмі нішавы жанр, і там яшчэ больш нішава неяк. Там смачна, хутка смачна ёсць? Окей. Не, я цаню, просто што, мне падаецца, ведаеце, неблага было бы, калі быў аўтапарк, трамваяў. Хаця я разумею, што калі гэта робіць там літаральна адзін чэл, то... Там ёсць братвурст, я бачу на скриншотах. Нямецкая, як бы, штука. Нейкі нямецкі надпіс. Нейкая... хутка смачна, так дакладна ў трэйлеры мімо.
Хутка жутка. Смачно бридка. Так. Добра, мне падаецца, мы ўсё тут пераглядзелі. Можам накіроўвацца далей. Што цікава, мы Джейхана яшчэ не сустрэлі. Памятаеце, паляўнічы на дэманаў, які адпраўляўся за Адрамалікам? Так? Там дзе ён? Таму што ніякіх прызнакаў яго няма. Так, тут адрэзаныя рукі, іншыя. Я не збіраюся кожную нагу тут есть. Блин, сказаў я і забраў тело з подлогі просто. Было бы яшчэ смешна, калі б я выпадкова яго з'еў. Так, тело отправляйся на подлогу назад. Ну так, шмат адрэзаных канцавін, але інфармацыя... Так, зачынена. А ты чаму зачынена? Не, усё яшчэ не ўзламваецца. Я думаў, што я знайду ключ адразу адсюль. Ладно, зламалі. Ідзем далей. Шмат трупаў. Яшчэ больш трупаў. Яшчэ больш шмат трупаў, так. Нічога карыснага. Блин, книжечку отправил, ладно. Што, які? Што? Ні халеры ў яго тут пад маёнткам? Не, ладно, я думаў, што прасторы яшчэ больш. Так, у пасцы хтосьці. Шкелет. Старажытнага ваяра. Што у тебя тут адбываецца? І там ёсць апараты вечных. Што тут канкрэтна рабіў? Безымянныя. Партрэт. Але калі я ад іх пазбавіўся, то што далей? Старажытны шчыт чорнага колу. Добра. Яшчэ адзін. Быццам бы гук быў нейкі, не? Locked. А што? Ну, духі, якія ёсць у мяне, гэта ўся мая світа. Да мая. Занадта нізкі ўзровень узлому? А колькі ў яе? А, ў яе 4. З прадметамі. Блін. Хоць ты ключы знайдзе. Ну, тут я не бачу нічога такога. Хаця, з іншага боку, можа быць, Іфан можа проста праскочыць сюды. Так, Іфан можа проста сюды праскочыць. Іфан проста агледзіць гэтае месца і пойдзе. Нічога не бачна, абсалютна, проста 0. Пэйн, на усялякі дай яму яшчэ магчымасць бачыць рукі. Уважлівасці дай. Реально нічога не будзе? Просто закрытае месца, і ўсё, і больш нічога. Ладно, выбираемся. Старажытныя чэрапы, крышталікі. Нічога такога. Скруткі. Скрадзем скруткі. Яшчэ скруткі. Опанькі. Першая жывая істота ўвогуле, альбо мёртвая істота тут. За ўвесь час. Так. Вільготнае вочы, чырвоны твар, запэцканая вопратка. Дворф мае. Дворф змагаецца з хваробай свайго цела і сваёй душы. Ён крывае рот, каб пачаць размаўляць, паказваючы зяючую цемру там, дзе павінен быць яго рот.
him. І ви познаєте його. This is Barston Гэта Tunks, Барстон the Танкс, self-assured driftwood bard, а, whose golden дрифтовський voice бард, filled the tavern with verse. який, ну, якого ми зустріли, якого, золотий голос якого давній заповняв карчму своїми віршами. Так, сказати, що добра новина, доктор The мертвий. dwarf's eyes widen in gratitude. Його очі пошираються Yet no у tears подяки. fall from the pink Ён pool міргає, reflected in the але water. ніяких сльоз не падає з з тої червоної, рожової коротше, хрені, яка зібралася у його у уголках. Я так розумію, що в очей, так. Що His lips здарилося? part. Ну Drool так. trickles from his lower lip, but he speaks no Я words. нічого не кажу. There is no meaning to be found in his full. That's the bard from Driftwood. Looks like his singing days are over. Так, я можу зламати? У мене отмички скончились, так? Правда? Правда. Як його вирятувати? У мене навіть отмички поскончувались, та йо-моє. І тут є ще одна штука. І Джейхан. О, Джейхан. In the squalor of these hellish surroundings, you spy a Ау. lone, bewildered figure. Восем. У асяроддзі гэтага адскага, ну, у гэтым адскім асяроддзі вы заўважаеце адзінокую фігуру. Хто тут? Так цёмна. Выйдзе з ценю. Джейхан? Step in from the shadows. Так, Джейхан? Скажи, што ты уже выходзіў з ценю для яго. You, Ты, богабуджаны, дэман Адрамалік, занадта моцны, апантаны. kill it. Забій яго, калі ў тебя трымаецца. Так, спытаць, што з ім здарылася. Як яго захапіў дэман? Dramalik. Адрамалік, яго імя гэтага недастаткова. Not enough. Ён ведаў, што я прыйду. He Пастка, knew I was клетка. so fast. Так хутка, як маланка перад навальніцай. Before the so fast. Так хутка. Мою душу злавілі. Сказаць, што добрыя навіны. Усё скончана, Адрамалік помер. Yes. Так, A newfound silence. новая цішыня. Sweet absence of agony. Салодкая адсутнасць агоніі. Тысячы зубоў зніклі, якія грызлі мой розум і маё I сэрца. faced the hell scarcely to be imagined. Я сустрэў пекла, якое ледзь можна уявіць, але ты, нясучы полымя, вывеў мяне з цемры. Thank you. Дзякуй, благослові цябе. Bless you. You did Ты зрабіў what тое, што I мне не could трымалася. not. Пасля такой After such a feat, падзеі я не магу cannot be адмовіць. denied. Ты You are заслугоўваеш быць worthy святым. of the- I Ну, must атрымаць depart плоскасць. for the Lady Vengeance. Мне патрэбна адправіцца на There ледзі I помсту. can Там я recover. магу аднавіцца. Ідзі атрымаю Proclaim сілу the багоў power of і the gods, а, and do unto the void as you did unto the Так. demon. І разбярыся з безданню, так як ты разабраўся з дэманам. Only you Толькі can. ты можаш. Добра, я направіўся. І зноў пазачынена, блин, можна, калі ласка, просто было бы мець ключик які-небудзь. Artifacts Артефакти. protected by magical shields. О, крывавы ключ. Good find. Ну вось я мог бы і не губляць просто сабе рэчы. Шмат артефактаў, шмат даследаванняў. Мне адзінае, што я так і не даведаўся, што ён рабіў. Тыпу, мы, канешне, за Адрамалікам мы з ім разабраліся, але вось што ён канкрэтна намагаўся зрабіць, чаму яму была патрэбна тая рыба, напрыклад. Это адзіная з тых рэчаў, але насамрэч праблема больш шырокая. The dwarf's agony is evident in Так, гэтага тыпу вызвалілі, ён нікуды не пайшоў. Ну так, у яго была, ён рыбу збіраў, у яго вось артефакты старажытных. Што ён, які ў яго план быў увогуле, ну, як бы, эндгейм. Старажытная лютня. the marvelous armor of Lord Quinn, polymorph. Броня лорда extraordinaire. Квіна, поліморф екстраординер. Цікаво. Я тільки одну штуку можу відкрити, або як?
Адрезаныя галовы. Нават няма нейкай тых самых нататак, нічога такога тут. The Так. mortal remains of John Cork. Locked. With Зачинена магією. Цікаво. А як можна цябе адчыніць? Has it turned on us or just lost its mind? А ну вы бачыш, ты там мимо прабягаў. Так, ён кажа, што не можа бачыць гэтага. Блин. Ну я падабраў штуку, але ўсё лухта. Такое адчуванне, што тут пазл, які я не разумею. Прям нават не разумею, адкуль The пачынаць. mesmeric tome of Lady Pautieni. О, пачакайце-ка. А гэта адкрытая? Вось она падказачка. Можна надпіс прачытаць? The mortal remains of Sar Ballis. Кроў і маланка. І спуск яшчэ ўніз. Ага. Тут яшчэ ёсць што даследаваць. Гэта яшчэ не ўсё. Кроў і маланка, кажаце, так? Той самы момант, калі мне патрэбна здольнасць крывавага дажджу. Так, Лоіс, а у нас, можа быць, кніжка завалялася на крывавы дождж? Было бы файна прям зараз мець такую. Калі што, мы можам адправіцца на гэта самае, наш. Так, я не бачу. Мне падаецца, няма такой. Можна было бы адправіцца, па сутнасці, на карабель. Я думаю, там можна просто набыць было бы. Ну так, я не бачу. Але можна зрабіць яшчэ. Яно патрабуе камбінацыі заклёна вось гэтага, і мне патрэбна яшчэ заклён гідрасафістыкі. Любы. У меня стазіс гэты ёсць. Камбінаваць? Вось яна. Забираем. Только я не ведаю, куда яна трапіла, каму у руки. Да Лоіс? Ці не? Ці я выпадкова абсолютно. Вось. Навучыцца, і я думаю, Лоіс будзе... Вось, ідэальна, у Лоіс якраз такі ёсць. Лоіс можа поўнасцю гэта арганізаваць. Так, давайте. Гэта настолькі вузка накіраваная штука, што я прям нават не ведаю. Так. They're paired up. А, просто When кроў. you unlock one, you lock the other. Ага. Добра. Забираем гэта. Good find. Гэта парная, так. І мы можам... Нам патрэбна зараз, давайте-ка... Уся партыя, просто адчапіцеся адсюль. Просто не кранайце Лоіс, не хадзіце за ёй. Купіць. Падымем гэта ў паветра. Немагчыма, так. Добра, але калі замарозіць. Добра. Что я тут могу? Я хотел бы... Так, вось одна вода растаяла. Что калі вода? Угу. Маланку можа табе патрэбна? Я не разумею. То бок, вось гэта... Сэрца Квіна... I think the damn thing's closed for good. А, то бок яна на зусім, яна сказала, што на зусім закрылася. Окей, ладно. Як скажете. Так. Заклён. Не, не тое. Не той элемент. Упс. Вода. Угу, вось. Лютня, старажытная. Можна барду паспрабаваць таму аддаць. Угу. Так. Чакаем яшчэ вады. З іншага боку можна крывавы дождж. Okay.
Опанькі. Старажытны ваяр, ну гэта тут нічого, як апынулася, нічого цікавага. Як аказалася. Книга апофеоза, не ведаю, який момент там выпала. Так, ты. Дождь. Нешта з водою яно паўсюль патрэбна. Старажытны скрутак. Locked. А, это не падышло. Роу. Ну. Добра, гэта не падыходзіць. Можа тут свой элемент патрэбны? Маланка не падыходзіць. Таксама кроў не падыходзіць, а тут не падыходзіць полымя. О, знікла абарона. Пры гэтым я нічога такога не зрабіў. Старажытны скрутак. Што ты? Чырвоны прынц. Атрымаў нейкі скрутак. Да. Ось. Старажытны скрутак. Прачытаць. Вы не распазнаеце кожнае слово, якое напісана на гэтым скрутке, але дрыжыкі бягуць па вашай спіне, калі вы праглядаеце праз яго. Быццам бы самі руны пра як это вылучаюць энергію магіі, якую яно апісваюць. Напужанасць. Добра. Окей, цікаво. Так, Лоіс яшчэ там нейкую цікавую штуку атрымала. Апофеоз яна атрымала. А што і было яшчэ? То ўсё? Яна там сабрала нейкую кнігу. Вось яна, старажытны том. З ім за нашым штурвалам мы будзем у гэтым самым. Будзем багатымі і ў бяспецы. Кожны сямі лордаў насалоджваецца сваімі тым самым ну, як это? Preeminence. Неважно. Але ўсе служаць каралю па плану караля. Кожны на сваім месцы. Кожны у прыслужэнні цэламу. Што можа быць яшчэ больш натуральным? Гэта старажытны том яшчэ часоў вечных. Абутак, які мне не актуальны. Рацей тут як бы штукі ёсць, але не настолькі тут кнігі цікавей, чым тыя прадметы, якія мы вылучылі. Там, дарэчы, браня на гэты самы, на метамарфозу была даволі цікавая, але я ўжо прадзяўбаў яе. Дарэчы, а я не магу яе тэлепартаваць адтуль? Вось мне гэта цікава. Квін. Толькі частку можна атрымаць, так? Лоіс, наколькі магчыма, што ты можаш там штосьці тэлепартнуць? Эх. I think the damn The thing's marvelous closed for armor good. of Lord Quinn, Блин. polymorph extraordinaire. Может быть, неяк можна, але там літаральна пофіг. Абсолютно ўжо ўзровень не той. Можна забіць. О, давайте з лютняй той. Лютня была сярод новых прадметаў. Ифану аддадзім. Ой, Ифану, Фейну. Так, ну можна перадаць? Ось, Фейн. Будзе у Фейна, падайдзем да Барда. Можа быць, яму будзе карысць нейкая ад гэтай лютні. А то нікуды не ідзе, нічога не робіць. Нічога не можам зрабіць. Мало ли там нейкая чароўная лютня, якая бы дала магчымасць ему размаўляць. Не ведаю. Ну што, адпраўляемся глыбей. Вось лесіца. Ну давай, выстася лесці. Яшчэ глыбей. І вось рыба. Некаторыя з іх якраз такі рыба з безданя. Void Walking, Fish Exchange. Вось он скрутак. Абмены рыбы. У чым прыкалдэс? Вось яна бочка, кулі яна гэта атрымлівае. Ліст. Добраму доктару ў цёмным доме. Добры сэр, я ведаю, што я рызыкую адгрызці ад
што я магу атрымаць ад боса, калі ён пра гэта даведаецца, але мне больш няма куды звярнуцца. Гэта бацькі хворых дзяцей адчайныя наколькі толькі магчыма. Моя даражэнькая дачка, моя салодкая піч. Уж такія словы просто вылятаюць. Музыка намякае? Ну, можа быць. Ну, я не ведаю пра што ты. Там атрымліваецца проста барт, які ж згубіў язык, і я не ведаю, што з ім зрабіць. Хацелася бы яму дапамагчы. Кажи, булочка. Вось булочка такая. Набліжаецца да сваёй смерці. Яе галава гарачая, як вуглі у каваля. Яе... Так... Яе канцавіны такія ж слабыя, як мёртвы фідлфернс, гэта раслінка. Я малюся, сэр, каб вы прыйшлі у Дрифтвудзе і далі які эліксір, альбо простая прыпарку, якую на вашу экспертызу. Я заўсёды быў бы вам вінны. Б. Блин, я не памятаю, каму гэта. Што там у нас у Дрифтвудзе з дачкой можа быць такое? Блин, я ўпэўнены, мы дакладна спасылка на персонажа якога-небудзь, якога мы ведаем. І ўсё, і гэта проста дохлая рыба ўсё гэта ў вялікай колькасці. І тут цэлае кола, нейкі апарат, як штось такое. Там нельга забрацца, я не магу паразумець, навошта яно. Навошта яму гэта ўся рыба? Опанькі. Мне пашчасціў, ладлакі чарм. Давайте, да ифа пойдем на продаж. Ну, вяртаемся тады тут. Я так разумею, калі яго не забіваць, можна было бы штосьці даведацца, але... Ну, усё, насамрэч чат. Мы даведаліся, што толькі магчыма. Адзінае, што мы не выратавалі дзяўчо, якая стаіць там звонку. Аркс. Вось гэта. Давайте, просто гэта, па сутнасці, я пайду зараз у канец, а я разлічваў, што я нешта прасунуся неяк у гэта самае. У гісторыю вось гэтага дэмана. Тут дэман, які захапіў дзяўчо, і я не магу даведацца, што ідзе... дарэчы, можа быць, там духі ёсць. Яшчэ з духамі паразмаўляць, добра. Вось, ну, карацей, так, я там трошки позахраз. У сэнсе, што я вісіць квесты, я не вельмі ўпэўнены, можа зараз загуглім. Таму што мы зараз, па сутнасці, я буду рабіць перапынак, і мы будзем адпраўляцца ў канцоўку. Вось такая ідэя. Прямо канцоўку гульні. Так. Няўжо я не магу ў гэтай сітуацыі выратаваць? Ну так, духаў не бачна. Усе духі, якія ёсць, я іх прывёў з сабою. Дзіўна. Давайте дэману скажам, мы тут адрамаліка толькі што вальнулі. Я захаваўся. Мы сілай яе паспрабуем. Я захаваўся, зараз сілай паспрабуем выбіць. Так, вось ён на мяне. Давайте, ну, апошні варыянт, які застаецца ў дыялогі, гэта дазволіць яму ўзяць кантроль над нашым целам. Так. Ты стары і заплямлены. Нема сэнсу у нас, каб паглынуць цябе. Дзіцё чыстае, яна делікатет. Сказаць, што маленькае слабое дзіця вельмі абмежаванае, сасуд больш дарослы, хвост мог бы даць дэману больш опцый. Цёмныя вочы заінтрыгаваныя. А потым, як гэта, галодна міргаюць.
Ты падыдзеш. Enjoy this last Насалоджвайся гэтым апошнім момантам перад тым, як мы цябе забяром. І зламаем цябе. Оп. А дзе Іфан? Куды падзеўся Іфан? Чаму ён не ў бойцы? Вось, Іфан трапіў у бойку. Добра. Вось, нам перахапілі кантроль над Фейнам. Дэманічнае ўварванне. Ну, па сутнасці, гэта, падаецца, і ёсць правільны варыянт, скажем так. Такое, што я павінен быў рабіць. Проста хуйня не вельмі. Фейн, насамрэч, такі ўжо ні аб чым. Ну, ён як бы сам па сабе рэальна пагрозы ніяка не прадстаўляе. Так. Давайте лячэнне на яго кінем. Prepare yourself. Резіст ад смерці. І регенерацыя на табе. Into the dark with you. Оп. І дэмон вырваўся. І зараз у нас Фейн адрадзіўся, таму што ў яго ёсць дадатковыя хрэні для гэтага. Дзіцё вось тут засталося. Галоўнае, каб яго не забілі. Ну вось і ўсё, па сутнасці вось ён квест. Я павінен быў пагадзіцца, каб ён мяне захапіў. Сірлора ў парадку, дзяўчо галоўнае, каб не памерла. Шчыра, яна пад большай пагрозай, чым астатнія. Мальтаэрас, 18 ўзровень. Не тое, каб сур'ёзны. Ну, зараз. Я думаю, што калі б мы толькі-толькі прыйшлі сюды і пазмагаліся з ім, ён быў бы праблемай. А зараз, хоп, мінус уся броня фізічная і магічная таксама, і плюс мы яго замарозілі. Вось. І можна яшчэ рикошетом ось сюди ляснути. Блін, не дотягнувся до іншого. Так, Червоний принц. Можеш когось з їх опрокинуть, не? Давайте. Цель заблокована. Не ждай, как цель. Ось, нормально, подойди. Еще удар можно нанести. Есть. Добра. Не, не бачу, на жаль, гэтага. Давайте-ка, могу я ва ўсе бакі? Вось так, ідэальна, ва ўсе бакі, маланкай. Бам! Ідэальна, адзінае, што Фейна яшчэ і ляснуў. Дзяўчо яшчэ жывое? Жывое, добра. А, не забивай. Блин, там вельмі рызыкоўна мы. Давайте яго істоту гэтую. Што, я не забіў яго? Сур'ёзна? Ладно. Подлечение на себе. Дзяўчо, живая. Живая. 2000 здоровья у ей есть. Блин, минус Фейн. Але Сірлора не ведае увогуле, куды падзецца ў гэтай сітуацыі, там яго з усіх бакоў прыкрываюць. Так. Шчыт вельмі моцна, занадта моцная атака. Вось так. Execution. І пакуль у нас ёсць пункты дзеяння, давайте падымем. Так, где у нас там Ифон? А где скруток? Где мои скрутки на адраджение? Где? Куда они поделись? У меня же их было до холеры. Я бачу только 6. У меня их было больше за 20. Треба можно набыть. Будет. Потому что мне спотребится потом. Так. Давайте на... Фейна броню накинем на усіляки. Дзіўна, але дзіцё не чамусьці не атрымлівае пашкоджанняў. Я здзіўлены, што яна просто жывая. Успышка. Бам. Мінус гэты... А, і гэты дэмон адразу і ўсе яго бліжэйшыя зніклі разом. Так, дзіцё. Ты не паміраеш там? Не паміраеш. Цудоўна. Чекаем зараз. Так, усе живые.
Так, яшчэ пакуль пашкоджанне атрымліваюць, але жывыя. Ну, не памірайце. Усё. Падаецца, ачунялі. Усё, добренько. Так. Скруткаў трэба набыць, якія на лячэнне, таму што, ну, на адраджэнне, таму што не, я не ўпэўнены, мне падаецца, атрымліваецца, іх неяк выкінуў, альбо што, куды яны пацяліся, ўсё. Дзяўчо. Ты гэта зрабіў для мяне? You let that thing. І даў гэтай пачвары забраць сябе, замест мяне. Her voice shrinks to an awed, overcome whisper. Яе голас здымаецца пад усхваляльны напоўнены эмоцыямі шэпт. У яго такі багаты выбар, аба што забіцца. Ну, так, вельмі лёгка. Дзякуй. А няма за што. Так, яно таго было варта, каб дастаць дэмана з яе. Words fail her. Ей не атрымліваецца сказаць ні слова. Яна раскідае свае рукі ў шырокіх абдымках. Яна яе і блізка нават не клапоціць твоя шкілетная кшталт. Паглядзіце ёй у вочы. Яна прайшла скрозь шмат чаго. Спытайце, як яна сябе адчувае. Яна адварочвае ад цябе. Яе ніжнія вусны трымцяць, калі яна размаўляе. Пачвара. Яна прымусіла мяне рабіць рэчы, жудасныя рэчы. Яна глыбока ўздыхае, потым падымае сваю галаву і сустракаецца з тваім позіркам. Яе позірк трывалы, значна больш дарослыя, чым можна чакаць ад яе ўзросту. Яна паказаў мне, як дрэннымі рэчы могуць быць. Але я ўсё яшчэ тут, а ён не. Я думаю, я буду ў парадку. Што нам будзе зараз рабіць? Я не ведаю, магчыма, мая сям'я ўсё яшчэ дзесьці, альбо, магчыма, я адна. Насміхаецца. Магчыма, гэта нават і добра. Мне так доўга прыходзілася дзяліць сваёй галавою, што мне было б прыемна пабыць адною хоць нейкі час. Яна заціхае на пэўны момант, потым зноў працягвае. Слухай, а ты ведаеш... Ты ведаеш пра магічную штуку, пра якую ўсе баяцца? Крыніца. Я магу карыстацца крыніцай. Яна дапамагла мне вытрымаць, калі перад тым, каб не даць пачвары поўнасцю перамагчы. Яна мне больш не патрэбна. Я жадаю, каб ты яе забраў. А зараз я пайду і пашукаю свайго кота. Яму, магчыма, адзінока без мяне. Бывай, я цябе не забуду. Яе кот, каб вы разумелі, яна правяла столькі часу. Што яна дала мне? Яна дала мне крыніцу. О, сорс орбы. Окей. Яна так доўга правяла у сваім пасцы дэмана, што яе кот адзіны, хто застаўся на яе баку. Бацькі яе померлі даўным-даўно, а кот застаўся і быў з ёю ўвесь гэты час у выглядзе кота шкілета. Ён, па сутнасці, заўсёды сваёй спадарніны заўсёды застаўся. Вось, ён застаўся на выспе дэманаў, дзе мы яе падабралі. Вось, яна зараз пойдзе яго шукаць. Вось такая вось гісторыя. Так, а я толькі што атрымаў да халеры сорс орбаў, якія таксама важаць, а мне не тое, каб шмат. Можа, зараз мой персонаж вытрымліваць увагі, трэба ўсё скідываць чырвоным прынцам. Каточак там клёвы. Ён адзінае, што мы так і не даведаліся, як яе клічуць, ён клікаў яе спадарня. Бок літаральна, ну, яе імя для яго гэта спадарня. Я тут просто подскинуть. А то занадто до халеры просто. Так, і скруткі набыць зараз. Яны павінны быць альбо на гэтым самым, альбо на ледзі помсце. Альбо яшчэ дзе, не ведаю. Заля рэха.
спрабую набыць просто прям у сваіх звычайных гандляроў, калі ў іх не будзе па гораду яшчэ пабадзяюся, бо з курткаў лепей мець з запасам. Таму што асабліва калі мы зараз пойдзем у канцоўку, гэта вось 7 скруткаў, гэта прям Have many more of those on my sleeve. пачатковы бандл, скажем так, можна сказаць. Так. О, Мелоді прыплыла сюды. Можа тут яшчэ хто ёсць? А, Джейхан, з ім можна паразмаўляць. Давайте, Мелоді. We'll need to find Поспішайся. Gaz before it's too late. Нам патрэбна знайсці Даліс да таго, як будзе занадта позна. Спытаць, дзе знайсці Даліс. Гэта табе прыйдзецца вызначыць. Добра, нічого карыснага. Яна, ў прынцыпе, ўсё ўжо апісала. З Джейханам зараз яшчэ паразмаўляем. Ён, дарэчы, адзначаны як гандляр, таму, можа быць, у яго будзе. Jehan runs his fingers across his temples and А, scalp, так. intermittently Джейхан пробігаецца squeezing пальцем па Mikasa, сваіх as if nursing a severe скронях і скальпу, сціскаючы, масіруючы, быццам бы спрабуе суцішыць моцны галоўны боль. Adramalik's voice has gone silent. Голос Адрамаліка затіх, But I'm але я afraid баюся, my што маё recovery will take a touch of time. аднаўленне можа заняць Well пэўны past час. my prime, you know. Я ўжо даўно не малады. Пытаць, што ў яго у планах далей. Plans У мяне няма ніякіх beyond планаў, dust акрамя таго, on каб my head, crowd ачысціць and cobwebs. сваю галаву ад павуціння. Well, А пасля гэтага, as long магчыма, as the essence of Nemesis пакуль finds a эсэнцыя way Немезіды to знойдзе into шлях Rivellon, пранікнуць there у will be Ревелон, hunting to do. заўсёды будзе на што папаляваць. I'll enjoy peace when it's truly mine to have. Так, я буду насолоджвацца адпачынкам, калі ён сапраўды будзе мне належыць. Добранька. Bone Splitter. Stormforger. А, ну гэта ўсё, што я яму скідываў. Тут не тое, каб яго рэчы прям. Ну і ладно, ну і хрен з ім. Так. Не тое. Ось так. Оп. Набылі яшчэ. Працягваем набываць скруткі. Faye, good to see you again. Of course. Told you I would, didn't I? Up to you. Добра. І можна яшчэ у гандляра стрэламі. Калі поўнасцю закупімся, я зраблю зараз перапынак. І пасля гэтага перапынку мы па сутнасці адпраўляемся ў канцоўку гульні. Я так разумею, што ніякіх дадатковых квестаў у нас не здаецца. Мы будзем проста па ланцугу рабіць усё, што вядзе нас у канец. І па гораду, калі глядзець гэта на горад, то я зараз адпраўляюся на галоўную плошчу. Дарэчы, можа быць, на ўсялякі... Вось, карацей. Вось наша мапа. You ended my suffering. О, дух эльфа. Гэта той, хто атрымліваецца, хутчэй за ўсё, быў адзін з прыслужнікаў Адрамаліка. Ты спыніў мае пакуты. Сказаць ёй, яму, гэтаму, што мы толькі шчаслівы дапамагчы. I am a projection of the spirit. Я праекцыя духа Эланессы. Дэмон памёр. Я больш не з'яўляюся яго рабом. Я ўдзячны табе. І у падзяку за тое, што ты зрабіў, я дам табе дух Морнінстар. Эльфійскай Морнінстар. Гэта можа быць зброя. Зробленая з чыстай, так, у Морнінстар тут як зброя. Зробленая з чыстай крыніцы. Ён праб'е браню тваіх ворагаў. Я думаю, што ты скарыстаешся ім добра. Дзякуй табе, забойца дэманаў. Удачы табе. Так. І яшчэ наверх. Ну, вось тое, што яна дадаткова дае, не сюжэтна, нават пад большым пытаннем, што яна можа быць лепей. Хаця інтэлект усё роўна, ну, тыпу, і нічога такога. Кіраса на сілу, фінес, гідрасафіст, гіамант. Абсалютна не тое, што патрэбна на прадметах. Вось гэта можна забраць. Занадта шмат прадметаў. Ачмурэнна. Я толькі разгробся тут крыху. Так. Двуручная адпраўляецца на ледзі помсту адразу просто. Бум-палка адпраўляецца Эйфану на продаж. Кіраса.
гэтая кіраса у прынцыпе тое ж самае што ёсць, крыху больш брані можна замяніць і ну і кіраса там карацей штаны. Усё добра. Можа варта будзе прадаць рэчы перад фіналам таксама, каб хаця у прынцыпе ў фінале будзе фінал, так правильно, навошта мне прям займацца нейкім аптымізатарствам. Вось добра было бы яшчэ крыніцу атрымаць дзе-небудзь, але я думаю па дарозе атрымаем. Там разберомся. Вось, глядзіце, як план наступны выглядае. Зараз, ну я ўжо сказаў, гэта будзе зараз перапынак. Мы сходзім вось у гэты дом. У гэтым доме нам павінны падказаць, як абысці шлях крыві, які павінен весці нас да крыпты Александра, а не Александра, выбачаюся, Люцыана, папярэдняга святога і той, хто быў аватарам багоў. І тут яшчэ я бачыў Сібілу, якая у нас не Сібіла, яна Сахейла. Вось Сахейлу я бачу вось у гэтым месцы, можна будзе з ёй паразмаўляць. Вось, альбо я Сібілу бачу. Я нейкую эльфіку карацей з першага акту бачыў, і можна будзе з ёй паразмаўляць. Вось, і мы накіруемся ў кафедральны сабор, які па сутнасці наша канцоўка. Просто што кафедральны сабор будзе весці яшчэ ў наступную лакацыю. Я не ўпэўнены, што мы прям сёння скончым, але мы дакладна ўжо перайшлі на фінішную прамую, і далей будзе толькі ўжо развязка ўсёй гульні. Добренька, зараз перапынак. Пасля гэтага працягнем. All those broken arrows. You've got your work cut out. Some are still good. What you looking for? I'm not picky, so long as the arrow flies straight. Queen Justinia confronts rebel factions. Let me help lighten your purse. Come, trade. You're gonna make a purchase. What a pile of junk. It got damaged in the fight. It'll fix up itself. You're confident. I'll give you that. Hunters, I've got the wares you need. Aye, you are impressive. Hear ye, Let me hear help ye. lighten your purse. Come, trade. I welcome newcomers and natives alike. We shall trade. We shall talk. I welcome newcomers and natives alike. We shall trade. Aye, you are impressive. All those broken arrows. You've got your work cut out. Some are still good. What you looking for? I'm not picky, so long as the arrow flies straight. I welcome newcomers and natives alike. We shall trade. We shall talk. What a pile of junk. Cracking sides It got damaged in the fight. It'll fix up. You are impressive. Let me help lighten You're your confident. purse. I'll Come, give you that. trade. You're gonna make a purchase or what? Hunters, I've got the wares you need. I welcome newcomers and natives alike. We shall trade. We shall talk. Business must be booming. Get out of here, you dirty mutt. Good day to you, you large and terrifying lizard. Still, paladins. Paladins don't need them either. They took the weapons off the dead magisters. Hunters, I've got the wares you need. Roll up, don't be shy. Trouble brewing in the ancient empire. Dallas strengthens border defenses. I welcome newcomers and natives alike. We shall trade. We shall talk. Hunters, I've got the wares you need. You're gonna make a purchase or what? Shoo, you flea bag, shoo! Magisters routed. Lord Kem's paladins back in charge.
feel that sudden chill? Newcomers and natives alike. Well, hello there. Care to trade? We shall talk. Hunters, I've got the wares you need. Hear ye, hear ye! All those broken arrows. I welcome you. You've got your work cut out. We shall trade. Summer's still good. What you looking for? I'm Rough. not picky, so long as the Get out of arrow here, you flies dirty mutt. Oh, did anyone else feel that sudden chill? Oh, hello there. Care to trade? We shall talk. Roll up, don't be shy. I welcome newcomers and natives Cracking alike. sighted at Massive sea! burning. Several ships New broken missing! weapons. These magisters don't tend to buy weapons. Still, the paladins. Paladins don't need them either. Rough. They took the weapons off the dead. Get out of here, you dirty mutt. Good day to you, you large and terrifying. All those broken arrows. You've got your work cut out. Summer's still good. What you looking for? I'm not picky, so long as the arrow flies straight. Hunters, I've got the wares you need. What a pile of junk. They got damaged in the fight. It'll fix it. Dallas strengthens border defenses! You're confident. I'll give you that. I welcome you. Rough. We shall trade. Shoo, you flea bag, shoo! Good day to you, you large and terrifying lizard. Magisters colluded with Black Ring! Paladins clean house! I welcome newcomers and natives alike. We shall trade. We shall talk. All those broken arrows. You've got your work cut out. This isn't a zoo. Summer's still Oh. good. What you Did looking anyone for? else feel that sudden chill? I'm not picky. Oh, hello As long there. as the Care to arrow trade? flies straight. Hear ye, hear ye! I welcome newcomers and natives alike. We shall trade. We shall talk. Rough. What a pile Shoo, of you junk. flea bag, shoo! They got damaged in the fight. It'll fix it. Hunters, I've got the wares. You're confident. I'll give you Good that. day to you, you large and terrifying lizard. Cranley Hubert publishes latest edition! New book Business already must be out booming today! for you. All their broken weapons. These magisters I don't welcome tend to newcomers buy and natives alike. Oh, We shall trade. did anyone else feel that Still, sudden the chill? paladins. Well, hello there. Care Paladins to don't trade? need them either. They took the weapons off the dead magisters. Boyd Woken attacks increase! Citizens warned to be alert! I welcome newcomers and natives alike. Rough. We shall talk. Get out of here, you All dirty those mutt. broken arrows. You've got your work cut out. Summer's still good. What you looking for? Nancy drew shadow at the water's edge. Hear ye, hear ye! I welcome newcomers and natives alike. We shall trade. We shall talk. Hunters, I've got the wares you need. Right, you are impressive. Let me help lighten your purse. Come, trade. I welcome newcomers and
Get out of here, you dirty mutt! Right, you are impressive. Let me help lighten your purse. Come, trade. I welcome Magister's newcomers, neighbours routed. alike. We Lord shall Kem's trade. paladin's back We in shall talk. charge. All those broken arrows. You've got your work cut out. Some are still good. What you looking for? I'm not picky, so long as the arrow flies straight. Oh, did anyone else feel that sudden chill? What a pile of Hello junk. there. Care to trade? It got damaged in the fight. It'll fix up. You're confident. I'll give you that. I welcome newcomers, Business must be neighbours booming alike. for you. We shall Broken trade. weapons. We shall talk. Hunters. I've got the wares. These magisters don't tend to buy weapons. Still, the paladin. Right, you are impressive. Paladins don't need Let me help armor. lighten They your want purse. weapons or Come, magisters. trade. Hunters. I've got the wares. All those broken arrows. Oh, You've got did your anyone work else cut feel that out. sudden chill? Some are Oh, still hello good. there. What you looking for? I'm not picky, so long as the arrow flies straight. Right, you are impressive. I've got the Let me help lighten your purse. Come, trade. Вернуся. Зараз будем працягваць. Для тых, хто прапусціў, што ў нас увогуле адбываецца, мы зараз па сутнасці зрабілі перапынак роўна перад момантам, калі мы адпраўляемся ў канец гульні. Можа, прям не адразу, у сэнсе таго, што мы зараз зробім квест, які дасць нам інфармацыю па асноўнаму квесту, але па сутнасці гэта фінішная прамая гульні. Ну, па выглядзе, таму што ўсе астатнія квесты скончаны. Зараз я яшчэ раз пераканаюся ў тым, што у нас абсалютна ўсё засталося толькі ў адным выглядзе, у сэнсе, што у нас усё вядзе толькі ў адную кропку. Вось, але падаецца, мы ўжо гэта вырашылі і зараз застанецца толькі проста ісці па ланцужку квестаў, які прывядзе нас у канцоўку і можа нейкія выбары. Ну там можа невялічкія разгарніванні, але з дадатковымі квестамі ўжо ўсё. Што па падзеях для тых, хто не ведае, не сачыў за сюжэтам і не ведае, што адбываецца. Мы, па сутнасці, з'яўляемся ў гэтым сусвеце. Ёсць такая штука, як Divinity, Divine нават. Гэта святы альбо боская істота. Аватар багоў, які накіроўвае гіганцкую колькасць энергіі. Вось. І гэта самае, ён, па сутнасці, перанакіроўвае гіганцкую сілу і здольны, па сутнасці, кіраваць сусветам. Ну, я не магу гэта дакладна сказаць, гэта у адным чалавеке збіраецца столькі сілы, што ён здольны абараняць гэты сусвет, альбо вырашаць, ну, увогуле вырашаць, што пажадае. Вось, але ён патрэбны ён патрэбны быў 7 багам, наколькі я разумею, для таго, каб ратаваць гэты сусвет. Ну, ідэя была такая, але богі, як вызначылася, мелі абсалютна іншыя мэты. Яны жадалі падтрымліваць сваё існаванне. Для гэтага яны, па сутнасці, стварылі вось гэтыя расы, якія ўсе існуюць. Яны стварылі такі дагод, каб яны былі іх батарэйкамі, можна сказаць. Вось. Таму мэта Дівайна, як бы святога гэтага боскай істоты, ну, трошкі пад пытаннем. Зараз у нас могуць быць такія рашэнні. Але агульна прынятае ўяўленне таго, што ён павінен абараніць гэты сусвет ад пачвар бездані. Гэта зараз самая вострая праблема, якая стаіць. Патрэбны святы, патрэбна ратаваць сусвет. Вось, новага святога ўжо даволі даўно не было. Вось, а яны могуць з'яўляцца толькі з богаабуджаных. Мы якраз такі адзін з такіх. Гэта, па сутнасці,
лічынка, можна сказаць, тое, што потым можа стаць, ну, толькі істоты, якія з'яўляюцца богаабуджанымі, могуць атрымаць сабе святасць гэтую боскую, стаць аватарамі. Вось. І гэта, па сутнасці, спаборніцтва, хто яе атрымае. Вось, і мы ў гэтым спаборніцтве ўдзельнічаем. Праблема ў тым, што калі мы перамаглі ў гэтым спаборніцтве, прямо з-пад нашага носа гэтую сілу аватара, па сутнасці, забралі. Прямо пад самы апошні момант. І мы так і не ўзнясліся, мы не атрымалі гэтых сіл. Зараз мы якраз таки ідзем за тым, існуе такі персонаж, як Далес. Гэта магістр, інквізітар, і як вызначылася, яна звязана якраз таки з пачварамі бездані, і, карацей, вельмі непрыемны персонаж Далес, а также вядома як Молот. Вось. Яна скрала у нас пад носу нашу боскасць, і мы ідзем па яе слядах. Яна зараз схавалася ў горадзе Аркс, у якім мы зараз знаходзімся, і яна сваімі мэтамі нейкімі займаецца. Адна з яе мэт, ну, наколькі нам вядома, яна якраз таки спрабуе сабе, можа быць, гэтую сілу атрымаць, можа быць. Вось, альбо яшчэ нешта пераследуе. Яна адправілася ў крыпту Люцана, гэта папярэдні аватар, па сутнасці. На яго магіле яна спрабуе, хутчэй за ўсё, забраць сілу Люцана адтуль. Вось, можа быць, у гэтым яе мэта. Да канца мы самі не разумеем, як гэта працуе. Але ў любым выпадку мэта такая. Наша мэта, калі коротка яе сфармуляваць, мы ідзем за Далес, каб за Молотам, вось гэтай жанчынай магістрам, і атрымаць сваю сілу аватара, як бы, якую мы перамаглі ўжо справядлівай бойцы, яна належыць нам. Это прыкладна, як я вам кароткі змест на, типу, 20 хвілін. Вось. Прыкладна такі расклад. Ось, зараз па парадку. Трэба трапіць у крыпту Люцана. Крыпта Люцана, хутчэй за ўсё, дзесьці, наколькі нам вядома, пад кафедральным саборам, але нам патрэбна сабраць невялічкай інфармацыі, як трапіць, таму што не кожны можа туды трапіць. Вось, і гэта інфармацыя... Так... Як тут трапіць у гэты дом-то ўвайсці? У гэтым доме дзесьці знаходзіцца гэты дом лялек, і ёсць чалавек, які ствараў пасткі, па сутнасці зрабіў так, каб гэтую грабніцу было бы не так-то проста трапіць. Вось, зараз ён гандлюе проста лялькамі. І вось яго дом. Ну, яго майстэрня. Это ты? О, вось мы такую ляльку бачылі на беразе, яна збегала. І вельмі не спадабалася. Ты вар'ят? Ты вар'ят. Яшчэ прыйдзецца зараз справа мець з вар'ятам. Цудоўна. Ну што, Сандерс? Так. Блін, я хацеў за Фейна паразмаўляць. Ай. Ну добра, я захаваўся літаральна перад гэтым. Давайте, перезагрузіцца. Не тым персонажам пачаў размову. Так. У нас есть шмэгат смачання. Так. Ну, гэта просто калі коротко расказваць, то расказваць про тое, што мы адрадзілі народ смокаў, гэта яшчэ свая, блин, гэта дадатковы квест. І можа быць саму са свету ўсё роўна, каб здаць, што мы не зрабілі, таму што я вось такое нарабіў. Наведвальнік, скажи мне, тебе падабаюцца лялькі? Пахіснуць плячыма не ўпэўнена. Ён ківае і усміхаецца. Дакладна не слухаючы нічога таго, што ты збіраешся сказаць. Цудоўна. Паглядзі-ка на гэта. Лялька жывая. Цудоўна, так? І вельмі шмат працы ў гэтым маленькім, ну, у такой маленькай рэчы. Вельмі шмат. Што я табе... Чым я магу табе дапамагчы? У мяне не толькі каб шмат кліентаў апошнім часам. З усім тым, што адбываецца звонку. Звонку там, па сутнасці, па вуліцах цячэ кроў, таму што прарваліся пачвары бездані ў горад. Ну, і потым адбіліся. Спытаць, як яго атрымалася ажывіць ляльку.
Крыніца, чым жа яшчэ? Крыніца гэта, па сутнасці, сродак жыцця і душы ва ўсёй гульні. Так. Кожны з моих даражэнькіх мае трохі магію ўнутры іх. Яна ператварае маленькую ляльку ў сябра. Спытаць, як у яго атрымалася пазбегнуць магістрам. Яны кантралявалі горад не так даўно, і яны нагадваюць, што крыніца пад забаронай так-то. Я ў добрых стасунках са святым ордэнам. Яны ведаюць, што мая праца дае. Яны нават былі вельмі шчаслівы за мной працаваць у мінулым. Я не баюся іх. Вітаю, Машнінскі. Вітаю, дзед Максіма. Вітаю ўсіх. Зараз, пакуль дзед Максім тут і увогуле для ўсіх, ёсць верагоднасць, што на пятніцу пераможа каап па Don't Starve Together, які ў нас звычайна каап ідзе з магільшчыкам, дзедам Максімам і мною. Але ў гэты раз мы яго правядзем не ў пятніцу, калі яна пераможа, вядома, яшчэ яна не перамагла. Калі такое адбудзецца, мы правядзем яго ў панядзелак замест гэтага. Вось, каб удала ўсё па раскладах у нас атрымалася. Гэта, калі што, папярэджванне на выпадак, калі яна пераможа. Ось, калі Don't Starve Together не пераможа, то пакінем гэта на той момант, калі яна пераможа. Ось, але просто папярэджванне для тых, хто зацікаўлены ў прасоўванні канкрэтна яе, яна зараз на першым месцы, але не з такім вялікім адрывам ад усіх астатніх, таму, калі вам цікава. Для тых, хто не ведае ўвогуле, то зараз пра што ён увогуле кажа, то трошкі нагадванне. У нас ёсць на канале магчымасць галасаваць за гульні, якія вы пажадаеце. Вось, то бок, па сутнасці, вы просто пішаце гульні, галасуйце за іх, закидваеце на іх пункты. Don't Starve Together. Я Янчук на усялякі просто 10 000 адразу на Don't Starve Together, дзякую вялікі. Вось, калі пераможа, то я думаю, што топ-2 будзе, то бок, па сутнасці, будзем у топ-2 гуляць на гэтым самым. Бьё-бьё-бьё. Бьё-бьё-бьё. Я думаю, што топ-2 тады будзем гуляць просто. Ну, такая прыкладна штука, і там паглядзім. То бок, пераможа, па сутнасці, першае і другое месца адразу. Ось, другое месца пагуляем у пятніцу і ў панядзелак і Don't Starve Together. Ось. Прыкладна такое. Для тых, хто толькі далучыўся, я зараз нават не ведаю, як вам хуценька падлумаць, што адбываецца. Мы зайшлі ў краму лялек. Лялькі ажыўляюць магіяй, крыніцы, па сутнасці, закладваюць душы ўнутры іх. А нам патрэбна паразмаўляць з гэтым чалавекам, гандляром гэтымі лялькамі, таму што ён ведае, калісьці ён зрабіў шлях крыві. Штуку, якая, я так разумею, выглядае хутчэй за ўсё як набор пастак, якую людзі могуць прайсці, і калі вы прайдуць, то трапяць у склеп Люцыана, у крыпту Люцыана, там, дзе пахавана цела папярэдняга аватара боскай істоты. Для тых, хто ў танку. Ну, літаральна, трэба ж вам трохі кантэкст даць. Мы, па сутнасці, ідзем у канцоўку гульні, і хоць, можа, хутчэй за ўсё сёння не скончым, ось, але мы, па сутнасці, зараз пачынаем ланцужок квестаў, які вядзе ў канец. Мне падаецца, гэта як мінімум канец акта, але я так разумею, гэта апошні акт. Я не бачу, куды ў гісторыі можа яшчэ разгарнуцца. Так, ён святого ордэна не баяўся, таму што ён на добрых стасунках. Ну, мы ўжо ведаем, што ён рабіў шлях вось гэтай крыві, таму святы ордэн, хутчэй за ўсё, яму ніяк не перашкаджаў. Так. Ці ён не баіцца, што пачвары бездні будуць прыцягнуты яго карыстаннем крыніцы? О, не, зусім не. Я карыстаю толькі самыя маленькія стрыкі крыніцы ў сваёй працы. Я вельмі сумнеюся, што пачвары бездні бы заўважылі мяне і маіх даражэнькіх. Спытаць, адкуль яго узяўся такая зацікаўленасць у ляльках. Мне падабаецца моя праца. Мне падабаюцца яе магчымасці. Ён, конечно, варыянт. Ну, калі вы не зразумелі яшчэ. Мне падабаюцца іх магчымасці. Ідэя стварыць штосьці ідэальнае. Але адзін аспект заўсёды мяне падводзіць. Людзі падводзяць смяротныя, ірацыянальныя людзі. Ён глядзіць з павагай на адну са сваіх лялек.
Ляснуты. My darlings aren't like that. Мае даражэнькі не такія. Яны чыстыя і прыгожыя. Яны не робяць памылак. І яны не пытаюць, не маюць наконт маіх пажаданняў. Яны... Мне больш ніхто бы не патрэбныя. У мяне штосьці лепей. Вар'ят. Затой можна было бы які-небудзь карысны скрутчык у яго купіць. Не, храдзім. Так. Наконт кафедральнага сабора спытаць можна. Так, гэта ён здызайніў шлях крыві ў кафедральным. Сказаць, што мы знайшлі лорда Арху. Яго трымалі ў вязніцы Ліндеркем. І зараз ён адправіў яго, так што каб мы маглі даведацца, як прайсці скрозь шлях крыві. Давайте па парадку. Спачатку наконт кафедральнага сабора. Што наконт яго? Што ён можа распавесці пра кафедральны сабор і крыпту Люцыана? Віншую, 125 стрымаў стрик. Віншую, паладзін. Круто. Шмайгі ляльку нам будзем? Ну, давай. У нас на выбар ёсць чырвоны мячик, драўляная лялька, мядзведзік, розныя блокі, гэта самыя кубікі, якім можна зламаць гульню, і вуду лялька. Вуду лялька, мне падаецца, самае тое. Альбо не, мячик. Ён мячик будзе ганяць. 100%. Давайте мы будем. Оп. Ну всё. Нормально. Сказаць, што ён можа распавесці наконт кафедральнага сабора і крыпты. Гэта цудоўнае вынаходніцтва, сучасны цуд, непараўнальны ў якасці нідзе ва ўсім сусвеце. Я павінен ведаць, таму што гэта самая моя лепшая праца да гэтага моманту. Але табе лепей меркаваць больш практычныя рэчы з лордам-пратэктарам Арху, ахоўнікам кафедральнага сабору. Ты знойдзеш яго ў сваіх пакоях там. Не знойдзем. Таму што ён Арху... Мне, можа быць, па ідэі, можа быць, гульня і разлічвала, што я пайду ў кафедральны сабор шукаць Арху, і там яго не будзе, і потым адправіцца, а не як я, у кожную проста дзірку залезть. І я знайшоў Арху там, дзе нечакана, карацей, знайшоў я яго. Ці сапраўды ён зрабіў шлях крыві? Я сам і іншыя. Адзін з самых... Так, не толькі я, але і іншыя. Адзін з самых найлепшых прац інжынернай працы калі-небудзь зробленай ахоўвае рэшткі святога. Шлях крыві, гэта проста вяршыня маёй працы. І зараз з усіх я застаўся апошнім жывым. Апошні інжынер кафедральнага сабору яго сакрэтаў. Але я выйшаў на пенсію і знайшоў новае прызванне. Гэтыя цудоўныя лялькі. Адзін з памерлых маіх калег здызайніў іх для кафедральнага сабора. Вялікія, маленькія ахоўнікі, каб ахоўваць іх супраць парушальнікаў. А зараз я займаюся тым, каб ператвараць іх у лялькі. Вельмі прыемна распаўсюджваць трохі шчасця ў мае апознія гады. Добра? Скажи, што нас паслаў лорд Арху, як прайсці шлях крыві. Злавіў? Кем? Вы ўпэўнены? Сказаць, што пра амулет крыніцы, які ўзгадваў Арху. Толькі ахоўнік пра гэта ведаў. Тады я правільна зрабіў, што схаваўся тут са сваімі лялькамі. Давяраць людзям гэта поўная лухта. Але выглядае так, што вы збіраецеся ўвайсці ў крыпту святога. І мне прыйдзецца, і я той, хто вам дапаможа трапіць туды. Так і быць. Каб прайсці першы пакой, вам патрэбны амулет, які зараджаны крыніцай. Калі дакладна, 5 душамі. Так, трымай, вазьмі гэты амулет і напоўні яго крыніцай. Калі ты гэта зробіш, вярніся да мяне. Я скажу, што патрэбна зрабіць далей. Табе патрэбна насіць амулет, пакуль ты паглынаеш крыніцу.
рэшта энергіі будзе адправіцца туды, пакуль ён не будзе поўная. Удачы, яна табе можа спатрэбіцца. Ау. Гэта насамрэч не шчыра трохі. Ведаеце, што ёсць у мяне? Блин, што там выбухнула? У тебе там усё ў парадку? Тебе тут літаральна рэчы выбухаюць. Гэта ўспаміны. Ну, давайте падыдзем. Майстэрня. Майстэрня, у нас адзін з духаў казаў пра майстэрню сваю. Так, пачакайце-ка, штука упала. Так от, з вершнікам Авёрка і раней быў шкілетам, мне здавалася, ён быў жывы. Не, заўсёды быў шкілетам, з самага пачатку. Так, кожная маленькая рэч прыцягвае вашу ўвагу, задавальненне ад іх танчыць унутры вас. Гэта тое месца, дзе вы належыце. І майстэрства, дэталі, вы можете правесці рэшту вашага жыцця тут, і потым ваше жаданне разбіта у момант. У момант попел падае са столі, давячае цяпло націсне на вас, і нізкі голас дасягне вашага вуха. Супраціўляцца по гэтаму. Валіз майго розуму. Мы зараз проста знайшліся, я не ведаў, што яно тут знаходзіцца, карацей, гэта кропка сета, які у нас ёсць, часткі, кавалкі, і па ўспамінах мы ідзем, ўспамінаў розных духаў. Полымя вакол у вас насычаецца, попел пачынае душыць вас. Нягледзячы на тое, што гэта проста ілюзія, і тую, якую вы паспяхова ігнаруеце. Ціск у вашым чэрапе быццам бы як востры белы шып, які укручваецца ўсё глыбей. Ён наслабляецца, пачынае знікаць, і вы чуеце крык пратэсту. Попел знікае разам з полумем. Майстэрня выглядае так же сама, як і дагэтуль, акрамя халоднага асяроддзя навокал. Так, добра, мы просто не ігнаруем абсолютно, што нам там гэты цмок кажа. Так, а што ў тебе ў майстэрні? Вось лялечка. Так, я ведаю, што гэтыя лялькі насамрэч маюць душу, і яны прям жывыя. Але не ўсе такія разумныя, як тая, якую мы сустрэлі. Яна на беразе была і збегла адсюль. Так, скралі рэчы, просто таму, што маглі. Ну так, іх тут нармальна збралося. Ок, паўголовы мужик. Гісторыя семеры багоў. О, яго тут зверху. Што ты тут робіш, мужик? Божухна. Так, у яго тут лялькі. Можа і не варта мне тут тусіць? Дазвол таты ёсць. Вы можете прайсці, сябра, і... Яго словы абрываюцца. Ён трапляе ў спазмы і ўспыхвае крыніцы. І ён потым зноў заціхае. І іншы голас узнікае унутры. Ты, о божухна, бог-кароль. Ты перашкаджаў мне дастаткова доўга. Гэта месца будзе твоей магілай. Адзінае, што ты увогуле увойдзеш. А божухна. Так, лялькі патрапілі пад кантроль бога-караля. Бог-кароль — гэта істота, якая па сутнасці сваёй з'яўляецца старажытным уладальнікам усяго гэтага сусвета. Настолькі старажытным, што ён старэй за багоў саміх. Вось. І зараз пачвары бездані, якія зараз пачвары бездані, калісьці былі народам, якія насялялі увесь гэты сусвет. Вось толькі зараз яны спрабуюць вярнуцца, таму што супраць іх было паўстанне. Так. І мы вельмі разлавалі гэтага бога-караля, таму што мы адмаўляемся яму ў дапамозе. Бам.
Я могу куда-нибудь занять позицию удалую? Я не ждаю туда наверх забираться, потому что мы не нашкодить больше. Давайте отойдем хотя бы, не будем на толпе. Чому ти у Сіра Лору целишся? Ти чмурел? Так. Видите, що там мені потрібно 5 душ поглнуть, так? Починаємо. А, магічна броня блокує. Блін, я гэтага не зауважив. А, і пакуль я ношу гэты амулет, правильно? Блін, так, зараз, почекайте-ка. Де він там? Його потрібно апрануть і зарадити 5 душами. Переправимо амулет. Так. Я ось навіть не веду. Ну добре, криніцю я зараз уже продовбав. То бок тільки Фейн буде гэта у нас робити. Ну ладно. Я тогда из их тела просто заберу. Что это за атака такая огненная? Мне подобается. Я ожидаю так же само. Спалили стоуном. Эпидемия полымя. А, у меня есть такая здольность, подается. Была у меня некая эпидемия полымя. Так, Лоис. Не помирай. Тобі это не потрібно. Червоний принц. Так, а хто у нас застався? Вось гэты. Не ходил яшчэ. Блин, а чым бы таким ляснуть пойма? Чмага з полымем, до речі, блин, докладно. Докладно. Давайте червоному принцу накладу броню. Хоч неяк. Спробуй бути корисним. Ау. У їх магія критує. Хобіть критувати. А, ну ну вот нормально скрозь. А, их атаки и лухта. Ну, принаймні, гаворка про фізичне. Так, ти. Бам. Мимо. Чудовно. Чудовно, чудовно, чудовно. Ось ви двоє. Я вам накидаю. Оп, ворухнулся, стрел. Вампиризм крынится. Ну, отшепитесь. Мелкие вы. Так, и у меня вампиризм еще не хутка, так. Добро. Добро. И ось у гэта качала. До речі, не, мне есть? А клана павінна быць гэтая штука, вось якой яны карысталіся. А, вось эпідэмія полымя. Зразумеў, яны крыніцу карыстае. На іх шкада трохі, яны слабыя ворагі. Бам. Подпалили. Фаерболом. Готово. І выбух яшчэ на вось гэтага. Так. Дум-ду-ду-ду-ду-ду-дум-ду-дум. Так. Firebrand. Накладываем узмацнение полымя на всю зброю, яка есть у асяроддзя. Выбухаем.
І страляем яшчэ. Невялічкі цмок, а якая карысць, а? Так. Ось там паспрабуем льдом яшчэ. О, я амаль забіў. Так, некраполамі дапамагло. Гэтыя... Яны ўсе амаль паміраюць. Не пытаецца, той памрэ. Вось, літаральна на сваім ходзе. Пахадзіў, адразу памер. І гэты мінус. Усё. Няблага. Далі рада. Так. Сір Лора, я заўважыў, што ты спрабуеш зноў памерці. Калі ласка. Трымай-ка сабе рэгенерацыю. Так. Нам сказалі паглынуць 5 душ, правильно? Мне патрэбна крыніца. І пакуль яны мёртвыя, я не магу. Алера. О, можна паглынуць. Адсюль можна паглынуць крыніцу. Цудоўна. У іх унутры, у лялек знаходзяцца, як бы, такія павалкі крыніцы, можна сказаць. Калі гэта мае сэнс. Так, унутры. Паглынуць яго. Колькі ў мяне атрымліваецца? Оно залічвае? Нешта не атрымліваецца. Уся, што вышэй за маю бягучую крыніцу. Усё, зразумеў, мне патрэбна больш, то бок, ну, запоўніць сябе поўнасцю крыніцы і потым толькі наверх. Правильно я зразумеў? Тады рэшта будзе ісці ў амулет. Правильно? О, вось, усё. Усё, што вышэй за мой набор бягучы, яно якраз такі ідзе. Цудоўна. Цудоўна. Тут у яго ёсць працоўны нейкі столік, які поўнасцю закрыты. Замест атуліны для ключа ёсць выцесанае іншае месца, куды можна пакласці штосьці, на якім нешта намалявана. Это было ўсё для цябе. Пад ім знаходзіцца выцесаны квадратик. Это самое. Квадрант чыстага пергаменту. Калі вы чыталі наконт дызайнаў падобных на гэты, пароль павінен быць напісаны на чыстым лісце, каб адчыніць гэтую штуку. Так, я ведаю, гэта для Дарлінг. Захаваюся. Чорнае чарніла, яны ператвараюцца ў чырвоныя, калі яны датыкаюцца да пергаменту. Энергія выстрэльвае з дашкі і шакуе вас. І забівае нас. Цудоўна. Я думаў, я прадумаў усё. Упс. Нечаканка. Так, а тут больше нікого не засталося, так? Нікого. Добре. Збираємо далей душі тоді. Далі треба поглядіти, чи є тут хто живий. В сенсі мертві. Ну, гэта духи мои, гэта яны со мной бегают. Здаецца ўсё. Так, аб з'яўленні Люцыана, нейкая кніга.
Военное эссе. Што робіць прафесійнага ваяра? Блин, ну ладно, это не цікава. Не каб дапамагалі, ну, так. Сабралося цэлая калегія ўжо. Месца для кідання ножей. Note the blood. Можна заўважыць кроў. Цудоўна. Што у вас тут адбываецца? Востры кавалак металу. Раслінка. Лухтанейка ўсё. Адзінае, што я не ведаю, гэта вось гэтую штуку адчыніць. Так, адмычкі давайте скрадзем. Ну і нам не хапае амулет, у амулету піхнуць яшчэ одну душу. І тады у нас будзе гатова. Мы можам у лакацыі з гэтым самым, з дэманамі там атрымаць. Так-то. Ой, там чел пачувае. Ну як пачувае? Ну, адпачувае, ён мёртвы, але так. Так. Ну, калі такая справа, глядзіце, у доме лорда Кема, сады Кема, вось, у садах Кема можна трапіць уніз, прайсці, і там ёсць месца, дзе дакладна можна бясплатна просто атрымаць сабе крыніцу. Таму што можна паглынаць наверх таго, што ёсць. Я не упэўнены до конца, што яна прям спрацуе, таму што гэта, па сутнасці, крыніца разлітая. Там, по-моему, ёсць дакладненне, што крыніца з душ патрэбна. Але, ну, хто нас спыніць, правильно? Мы паспрабуем. Таму што гэта не патрэбна нешта прыдумваць, тыпу, дзе цела нейкае знайсці, якое я забыўся і пакінуў дзе-небудзь. Це вельмі глыбока кудысьці. Так. Ось яна турма арху, дзе трымалі, вось гэтую штуку я запомніў. З яе можна крыніцу здабыць. Ну і калі што папоўню запасы крыніцы ва ўсіх увогуле. Ось. Амулет поўнай сілы. Цудоўна. Блин, божухна. Так, усе адыдзіце. Не даюць пойнулось падысці. Цудоўна. Поўнасцю зарадзіліся крыніцай, цудоўна. На галоўную плошчу і пагналі далей. Так, здоров. Мы вернулись. Мы зарадили, як ты и сказал. Вітаю. Я спадзяюся, што прадметы, якія я вам аддаў, мае належны эфект. Сказаць, што цёмная істота, якая называюць богам-каралём, захапіла яго лялек і выкарыстала іх, каб атакаваць нас. То? Павінна быць нейкая памылка. Яны жа проста лялькі. Яны бы і мухі нават не нашкодзілі. Ну, акрамя таго выпадку, калі б я гэтага не пажадаў. Я паспрабую разабрацца ў гэтым. Я думаю, што тут ёсць нейкае непаразуменне. Тут наконт амулета. Цудоўная штука, так? Вы яго ўжо зарадзілі? Так, спытайце, як яно працуе. Ён паглынае крыніцу, пакуль вы яе збіраеце. Не тое, каб шмат. Трошкі тое, што пераліваецца, можна так сказаць. Штосьці, што вы ў любым выпадку згубіце. Калі яна зарадзіцца на 5 душ, ён дапаможа вам адкрыць шлях крыві. Скажы, што ён зараджаны і што я павінен рабіць далей. Поўнасцю зараджаны, кажаце? Гэта б значыла, што 5 душ было сапраўды... Ну, я лепей у гэта не вельмі далёка буду ўдавацца. Наступнае. Вам спатрэбіцца скрутак расплаты. Ён закрыты ў маім стале на другім паверсе. Пароль Гіёра.
Калі у вас будзе адначасова і зараджаны амулет і скрутак, ідзіце да шляху крыві. На левым баку пакоя ёсць слуп каля статуі Люцыяна. Вы пабачыце схаваны механізм. Ён расчысціць вам шлях. Удачы вам яна спатрэбіцца. Добра, вітаю, мне Тайгоры, вітанчкі. Саундтрэк у таверне з карсараў сцягнулі. Думаеш? Так, добра, забіраем. Ну вось, дарэчы, ну я бы ў любым выпадку сюды бы наверх падняўся, нават калі бы я не хацеў яго абабраць, то бок я бы падняў сюды, каб паразмаўляць, знайсці гэты стол. Так, дзе там Гіёра? І яно ў гэты раз клікае, а не ваншотае мяне. Цудоўная якая прыгожая штука. Падабаецца. Шлем. Все лухта. Насамрэч, все лухта. А, не, пачакайце-ка, гэта можа быць нават Не, не лепей. Так, можа быць ты? Аднаручны, не. Да чырвонага прынца ідзе. Да чырвонага прынца, вось он. Скрутак расплаты. Перадаць Фейну. І вось гэты скрутак расплаты, давайте-ка яго захаваемся і прачытаем, што там за скрутак. Цікава, што за ён. Куды? О, вось он. Читаем. О, так, со старэлай паперы. Так, Moss Wing Parchment with Snake Venom. Так, карацей, гэта вельмі старажытны скрутак. Гэтым скруткам грахі могуць быць паглынуты ў вачах святога. Окей. Типу, мне выбачаць усе грахі. Індульгенцыя моя. Або ў карсарах яго таксама адкусьці скралі. Ну проста гэта усе трэкі універсальныя, ну типу унікальныя. Ось, там, конечно, могуць быць мелоды нейкія, але там у іх жа свой кампазітар. Так, добра. Адзінае, што нам застаецца, гэта адпраўляцца ў сам кафедральны сабор і шукаць шлях. Я нават не ведаю, дзе ён знаходзіцца, дарэчы. Я так думаю, што гуня разлічвала, што я хаця бы раз туды падышоў і вырашыў, што я туды не пайду. Можа быць. Пераходзім праз мост да кафедральнага сабору і будзем спрабуем паразумець, што там адбываецца. А дзе я бачыў, там Сібіла была. Малярка Аравэй. Неўзброены эльф. Пачакайце-ка. Але я бачыў праз... А, вось там, Сахейла вось. Так, давайте Сахейлай паразмаўляць. Мы з ёй не размаўляю з першага акту. Гандляр Фріэль. Вітаю у Аркс, незнаёмец. Ждайце пабачыць трук. Вядома. Ён шчоўкае сваімі пальцамі, і невялічкае полымя з'яўляецца з яго пальцу. Ён выдыхае, здувае яго, быццам бы яно са свечкі, і дым разлятаецца. Не вельмі драматычны трук, але дзецям ён падабаецца. І ён не пужае іх бацькоў. Так што... Але мне падаецца, што вы шукаеце чагосьці большага, так? Што ў цябе ёсць? Опанькі. Набор заклёнаў. Усё, што я ведаю ўжо. Нічога новага. Абсалютна нічога. Я разумею, што я і так кніжкі ўжо даўно, акрамя, можа быць, скрафчаных нейкіх. Толькі і ўсё, якія не атрымаў. Барыслаў Славаў. Так, вось ён. Ось, ён трэкі ім даволі даўно ўжо пісаў. Ну, тыпу... Так, я думаю, што трэкі карчмы могуць быць вельмі падобныя адзін на адзін. Лёгка. Так. Добра, эльфы. Гандлярка Аравэй. Яна падымае сваю галаву і... як это? Паводзіць перад вамі носам.
Так, я не бачу... Ну так, я не ведаю, што я чакаю ўвогуле пабачыць, але тут, па сутнасці, ўсё я гэта ведаю. Ну так, тое, што патрэбна, тое ўсё абрана. О! Ты у нас... А, не, абсолютно... Блин, цікавы абутак. Не дае нармальна брані, але імунітэты ад некалькіх статусаў і даволі шмат бонусаў. Можа быць, варта было бы ўзяць сабе для... Калі б у меня нейкі рога быў, каб сэканоміць просто на крадзяжы, тыпу, сет для ўзламвання дзвярэй. Зрабіць з ім. Гэта месца для навучання. Вы не выглядаеце як навуковец. Фейн, сказаць, што мы вельмі паважаем такога ахоўніка і вячуем яе, што так Аргус Айд Кастодіан і божух на як бы так это патлумачыць. Карацей, яна вельмі падобна на арла, які абараняе веды. Яна вдыхае глосна. Мець тезаурус не робіць з вас навукоўца. Паглядзіць кнігі. Ну і гэта я ўжо ведаў. Добра, неўзброеная эльфіка. Яна ігнаруе вас. Цудоўна. Добра. Сахейла, вітанкі. Як справы? Эльфы пакутуюць. А, не, пачакайце, мы з ёй размаўлялі ў другім акце, у Дрифтвудзе мы размаўлялі. Але эльфы пакутуюць, але яны застаюцца. Вы яшчэ не пабачылі на канца нашых дзён. Маці стаіць з моцу. Я не ведаю, як это. Stand stall. Трывае, вось, трываем. Набліжаецца раз, вайна раз. Эльфы павінны застацца. Вы не павінны пабачыць нашага канца. А чаму ты не жадаеш са мной паразмаўляць на нейкія? Вайна раз набліжаецца. Цікава, пра што яна. Это спасылка на будучую частку, што... О, дарэчы, там можна скрутак узяць, карысна. Эльфійскія ваяры, неўзброеныя эльфы. Абсолютно не тое, каб штосьці цікавае. Это незнаёмец. Няхай раз усход сустрэне цябе цеплынёю, і заход дасць табе пакой. У мяне мала таго, што можна прадаць, акрамя самой гісторыі эльфійскіх людзей. Я гандлюю не проста таварамі, я гандлюю спамінамі. Ён вельмі літаральна гандлюе спамінамі. Ён гандлюе муміфіцыранымі часткамі людзей. Давайте, набывать. Гэты прадмет не ўлазіць вам у інвентар. Окей. Я мог прадаць нейкую лухту, якая у мяне тут сабралася. Так, гэта горш. Это я, может быть, пакінуў бы просто таму, што можна. Та не, таму што. Гэта не патрэбна. Не патрэбна. Пакіну... А, яно на сілу. Прадаць. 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 Снекі, ну... Для тых, хто не ведае, па сутнасці, у эльфаў ёсць магчымасць атрымліваць веды за тое, што яны з'ядаюць часткі цел жывых істот. Вось прыкладна такая вось лухта адбываецца. Так, ну вось гэта яшчэ ўсё можна прадаць. Вось, як гэта працуе? Яны, па сутнасці сваёй, яны могуць, так, яны, з'ядаючы часткі жывых істот, яны могуць атрымліваць успаміны гэтых жывых істот. І таму літаральна тое, што ён гандлюе спамінамі, вось гэта самае цэннае, што ў яго ёсць. Муміфіцыраваныя рукі-ногі ўсяго. У мяне ў паці няма эльфа ніводнага.
Але у мяне ёсць магчымасць пераўтварацца ў эльфа і атрымліваць такую ж здольнасць, як і ў эльфа. Вось такая вось штука. Прымаю, абмен ёсць. Зараз для чырвонага прынца можа чаго прыглядзім. Не, лук там. Посах. О, вось гэта можа быць. Воу, які посах цікавы. 3 інтэлекта, 3 канстытуцыі, 3 памяці, двуручная retribution і яшчэ Sick of the Fight. Гэта круто. Гэта вельмі круты посах. Я б сказаў, унікальны нават. Так. Гэтыя пальчаткі для інтэлекта чамусьці. Дзіўная камбінацыя. Палачка, якая можа быць карысна. Можа быць, можа не. Будзе карысна, будзе карысна. Бяром. Кінжал, лук, гэта малаверагодна, што пераб'е тое, што ў нас. Так, не перабіваем. З іншага боку, там Хансмен знікае і рейнджд. Ератик, вісп і флоутін. Ён адначасова бафае яшчэ ворага ў нейкі дзіўны лук. Не буду я так і браць. Не патрэбна. Добра, набываем. Так. Вось она, наш рыштунак. Гэта у нас адпраўляецца да Фейна. Гэта адпраўляецца да Лоіс. Так. Купить. Так, есть. Бум-палочка отправляется назад. Лоис, ты можешь опрануть. Интеллект, геомантия, долбилдинг. Вось гэтыя правы можно заменить. Яны, в принципе, 1/1 ва ўсім, акрамя левых это перкінез і памяць дае. Ну так, нам геомантия не патрэбна, і долбилдинг сама не патрэбна. Ось так заменяем. Айсбрейкер. Цудоўна. Падаецца нарм. Ну і вось дадатковы ўзроўні гідрасафіста. На памяці яшчэ здабылі сабе. Я нават упіхну што-небудзь у гэтыя 2 слоты. Вось это closed circuit. За ўсё. Нормально. Фейн. У цябе таксама слоты вызваліліся. Давай-ка, Фейн, ты возьмеш... Hail Strike. Можна было бы. А можна было бы вось гэтую эпідэмію полымя. Вось яе взяць, бо ворагі вельмі актыўна карысталіся. Кайфовая штука. І землятрус можа быць. Ой, землятрус возьму. Не ўлазіць ужо абсалютна ўсё гэта нікуды. Ні ў якім выглядзе давайте земля... Вось это будем просто пихать, потому что не улезло. Потому что ніякіх панелек не хопіць на гэта ўсё. Хотелось бы, як у мошках, можно было бы себе панельки полностью интерфейс переробить. Я бы по тематиці тоді кожному персонажу би свій інтерфейс підсобрав би. Так. Есть. Это мы все бачили, правильно? Правильно. Ну хотя бы там сдалеку. Так, там дети гуляются. Хрен з ими. А, докладно. Ноги, руки гэтыя з'есці. Докладно. Что я хаджу, а у меня снеки не поеденные. Перепрануть. И где там мои здольности? Так. Ператворився у ельфа. Яким прихожуна у вигляді ельфа. Так. До речі, наконт прихожуна я ж то не бачу. Мені тут прогляд поламаний зараз. Оп. Вернувся. Цудовно. І далее, де там руки-ноги? Де там поїсти?
Consumables. Цудоўна. Захоўваемся зараз па ўспамінам. Рука лорда Эридора. Муміфіцыраваная рука давно памёрлага лорда Эридора. Калі вы яе падбіраеце, іскры адлятаюць яе ад яго таксама мёртвых пальцаў. З'есці. Я магу адчуць, як сіла лорда Эридора праходзіць скрозь мяне. Мае кончыкі маіх пальцаў напаўняецца сілай. Окей. Але гэта я бачу толькі лячэнне і ўсё. Ой, не тое. Буст. А тут няма. Што гэта значыла? Типу я адчуў сілу, цудоўна. Лячэнне гэта было. Галава Ланілора. Муміфіцыраваная галава давно памёрлага чараўніка Ланілора. Добра. Гэтыя вочы. Але я зараз ведаю, што прымусіла іх так ззяць. Апафеоз. Новая здольнасць, апафеоз. Пачакайце-ка. У мяне новыя здольнасці тыпу адкрываюцца? Так, у мяне адкрываюцца здольнасці, якія я не магу запомніць. Таму што яны патрабуюць ось 5-й узровень поліморфа. Я, па сутнасці, сабе заклёна атрымліваю. Рука Аноріана. Муміфіцыраваная нага давно памёрлага Аноріана. Масла з'яўляецца там, дзе павінна была знаходзіцца добра, карацей, нічога. І мы не ведаем, карацей. Таму што мы проста гэтыя навыкі ўсе ведаем. Апафеоз мы атрымалі сабе з новых навыкаў. Астатнія былі ўжо вядомы. Зразумеў, то бок, не настолькі натхняюча, як я думаў. Атрымаецца. Так, эльфійскую форму можна зняць. Дарэчы, там яшчэ одна нага засталася. Гнілая. Просто састарэлая. Нічога цікавага. Нічога смачнага. Ёсць яшчэ ногі, рукі, якія-небудзь не з'етыя. Смачна есці. Дзякуй, вялікі. Дзякуй, вялікі. Ом-ном-ном. Так, перапранаемся назад. Я чакаў большага шчыра. Так, тут зламаць і што? Там дзеці спрачаюцца на таму таго, хто будзе пачварай бездані, а хто будзе святым Люцыянам і перамагаць зло, карацей. А хлопцу не падабаецца, што яго заўсёды робяць пачварай бездані. Так. Скандрал, геомансер. Мне літаральна падобнае вельмі. Так, гэта да іх адпраўляецца. Добра. Мы тут толькі на прыступках сабору, насамрэч. Давайте, дзеці, што у вас тут? Я за вас вырашыў, хто будзе галоўным. Нашы бацькі занятыя тым, што моляцца цэлы дзень. І мы можам ставацца звонку і гуляць, колькі мы пажадаем. Мой вялікі брат, мой старэйшы брат скажа, што пачвары бездані прыйдуць і з'есць мой абутак, калі я не буду выконваць яго загады. Я не ждаю, каб пачвары бездані з'елі мой абутак. Я бы таксама не хацеў, каб мой абутак з'елі пачвары бездані. Можа, такі шлях. І больш нічога такога я не бачу звонку. Падаецца, мы зараз унутр пойдзем. Так, усё. Ідзем глыбей на тэрыторыю кафедральнага сабору. Сестра Авенния. Благослови вас, Люциан, незнайомец. Я сестра Авенния, галоўная сатарка кафедральнага сабору. Мы думали, што Арху тут галоўную кафедральную сабору. Лорд Арху — ахоўнік кафедральнага сабора. Яго праца вельмі абмежавана. Толькі ён можа набліжацца да рэшткаў святога, напрыклад.
Так. Ці можа яна надаць нам аўдыенцыю з лордам Арху? Сёння? У іншы раз, магчыма. Магчыма, наступным тыдні альбо наступным месяцы. Калі вы пакінеце імя і адрас, я магу паглядзець, што я магу зрабіць, але сёння дзень Люцыяна, і Арху павінен дапамагаць згубленым, яму нельга перашкаджаць. Перакананне інтэлектам. Я ўжо ведаю, што яго мы выратавалі, проста я жадаю паразмаўляць з ёй, так быццам бы яна не ведае. Ну, з іншага боку, гульня хутчэй за ўсё так і ставіцца да гэтага моманту. Типу, гэта галіна дыялогу, якую я павінен быў пабачыць значна раней. Набудзем скруткаву адраджэнне. Так, сказаць, што ў нас ёсць, магчыма, ключ для таго, каб ўсяго таго, што неправільна пайшло, але нам патрэбна дапамога Арху, яго ёсць усё, каб атрымаць, і у яе ёсць толькі плюсы, і няма чаго за што клапаціцца, і таму яна павінна нас прапусціць. Лорд Арху глыбока ў малітвах, і малаверагодна адкажа на малітвы, неважна, хто пакрукае ў дзверы. Неважна, так. Ага, неважна, хто пакрукае, і неважна, наколькі моцна. Добра. Трымайце ключ ад пакояў лорда Арху. Лорд Кем паставіў некалькі ахоўнікаў каля пакояў Арху. Пакажы ім ключ, яны не павінны вас больш клапаціць пасля гэтага. Так, ну, я тут зараз, можа, дадатковы досвед атрымаю толькі за тое, што абыйду гэты ланцужок, скажем так. Того, прыкінуўся, што ні халеры не ведаю, паразмаўляю і сойду. Так, пілігрымы, кніга. Першародны хаос. Сярод гэтага тэксту гісторыя аб дэманах і цемры, аб якія вы нічога не ведаеце. І гэта сапраўдная гісторыя альбо пераказ старых міфаў, вы не можете дакладна сказаць. Пры стварэнні вайны, разлады і хаоса цёмнае кола шукала, як напоўніць духаў дэманаў, так, Demon Spirit, як адправіць дэманічны дух у пракляты меч Януса, каб заклікаць душу лорда Хаоса, каб вярнуцца ў Ревелон. Ніхто не можа прадказаць вынікі такой трагедыі. У лепшым выпадку мы ўсе будзем захоплены і адпраўлены ў рабства міньёнамі лорда. У горшым увесь свет будзе вернецца ў першародны хаос, бясконцую, бязоркавую ноч, якая калісьці была тут, перад тым, як прыйшлі богі. Гэта неправда. Богі прыйшлі ўжо ў існуючы сусвет. Так. Аб з'яўленні Люцыяна і вось розныя трыптыхі. The ascension of Lucian. Lucian and Damien. The Great War. Вялікая вайна, Люцыян і Дэміан. Арху і Зандалор знаходзяць Зандалора. Пачакай, каго знаходзіць Люцыяна? Люцыян забівае Дэміана. Окей. Нічога з гэтага не магу вам распавесці. Опанькі. А вось гэтая? Што гэта у вас? Мертвая курица? Чаму? Ласка, верніце. Тише, я молюся. Штосьці адбудзецца. Яны моляцца над мертвым целом курицы? Яны моляцца курице альбо Люцыяну? Я не разумею. Так, духи. Мне тут разобраться патрэбна. І ніякіх душ тут няма. Ладно. Дзіўна. Так, мы абышлі з гэтага боку. Пакой... Вось гэта пачатак шляху крыві, але дзесьці тут ёсць пакой гэтага самага Арху. Арху ўжо вызвалены. Не, дарэчы, можа быць, і тут ўжо быць. Але давайте ўжо поўнасцю агледзім тэрыторыю. Статуя Люцыяна. О, тут схаваная секцыя. Блин. А я магу кінуць на сябе
Так, небачність. Поглнуть. Оп, оп. Забираємося. Добре. Скрали які речі. Початки на інтелект, аэротургія, конституція. Может, неплохо. А, я не могу замяніць той, кому гэтыя пачаткі маглі б быць карысныя, яны якраз такі бескарысныя. Добра. Ну, небачнасць была, небачнасць скончылася. Так, іншыя пакоі. Зноў трыптыхі розныя. Duna, god of the dwarves. Дзюна, багіня дворфаў. Big painting. Ці яны сапраўды патрабавалі такой такі вялікі малюнак. Amadia. Амадія, багіня чараўнікоў і некрамантаў. І скацерцю дарога. Так. Амадія нашая багіня. Мінус. Врогер. Rogear of the Врогер orcs. оркаў. Bloodthirsty degenerate. Крыважэрны дэгенерат. The orcish godwoken. Мне цікава, што здарылася з богабуджаным оркаў. Zolstissa. Золстіса. The lizard god. The artist Богиня has certainly ящеров. captured her arrogance. А, ну ми такі вже бачили. Zantetsa, goddess of Зантеза. imps, Богиня mirth імпов. and laughter. Something tells me she's not laughing now. Угу. Ralik. Ралік перший з сімерих. Уже больше? Не? Tirsendellius, Пірсанделіс, the ельфійський elven канібал. That should have been it. Это повинно було бути підказочкою. Ми, як істота, як Фейн, ми можемо казати різні штуки. Тому що, по сутності, ми, якби, були з цими богами, і, в принципі, ми з той же самої раси. До речі, а що, нікого нема? Червоний принц, у мене є жадання, каб ти трошки поколупався у гэтых могилках. Оп. Пум, забрали. Пум, забрали. Так. Я просто мимо проходил. Червоний принц. Что это? Броня на интеллект. Боевая броня. Очмуренно просто. Некий выбор. Лухта нейкая атрымліваецца. Типу броня, якая дае... Яна б яшчэ сілу давала, мантыя гэтая. Бо яна патрабуе інтэлекту, але дае зусім не тое, што патрэбна. Так. Спевы розныя. Прыкалдэсы мясцовыя. Пакоі манахаў. Таксама нічога такога цікавага. Можна, конечно, у іх асабістых рэчах пакалупацца, але пофіг. Пісары Амадія. Ён пісар спачатку вас не заўважае. Рэшткі яго... Яна поўнасцю сфокусавана на тым, што напіш. Нарэшце яна заўважае вас. Я пішу на конт Амадіі, маці ўсёй магіі. Сапраўды цікава. Як вам так патлумачыць, мы яе забілі? Мінус Амадія. Мінус богиня. Так. Прылаты. Возьми шлях крыві пілігрим. Добра, як скажете. В гэтым плане быў. Тело. Мёртвое тело святого прылата. А в чым я думала? Лоис зараз перажывае момант таго, што яна задушыла душы. Адна хвіліна, яны былі жывымі, гуляліся сваімі дзецьмі, стракалі сваімі сябрамі, спявалі, маліліся, а потым яны зніклі. Я патушыла іх імгненна, быццам бы яны не былі нічым. Так, пачакайце-ка. Што, адрамалі, мы зараз побачым цэлую залю. О, я, падаецца, зразумеў. Калі б я прыйшоў кафедральны сабор раней, можа быць, мы цікавыя пераключэнні пабачылі бы. Так, супакойце, яна зрабіла правільную рэч. Адрамалік больш нікому не нашкодзіць. Я не ведаю. Яны бы ўсё яшчэ былі бы жывымі, калі бы не я.
Я ўсё яшчэ адзін чалавек. Магчыма, існаваў іншы шлях. А зараз гэта ўжо не важна, я думаю. Што зроблена, то зроблена. Дзякуй табе, што быў там. Проста вось гэты труп, мне падаецца, гэта якраз такі... Што калі мы чулі тут пра бясконцыя спевы, ну, тыпу, не спыняючуюся малітву. А божа, што тут адбываецца? А, гэта і ёсць шлях крыві, тыпу, окей. Жыць, просто, ну, там расказвалі пра бясконцыя спевы, і, можа быць, тыя людзі, якія там шмат мы задушылі, вялікая колькасць з іх былі грэшнікамі, якія былі звязаны з дэманам. Так. Паладин, не ждайте на меня пропустить. Лорд Арху вернулся, дякую богам. Так. Сказать, что гэта мы выратавалі Арху. Дякую. Мы вельмі вам вінныя. Я бы хотел з ім паразмаўляць. Вы можете працягнуць. Так, касця. Добра. Я думаў, што гэта аховае літаральна прыкрыць тое, што лорд Арху знік. А вось лорд Арху, як ты? Як справы? Богоабуджаны. Ты вярнуўся. Так. Сказаць, што нас чакае пасля шляху крыві у крыпце Люцыана. Шмат перашкод знаходзіцца на шляху крыві і месца адпачынка святога. Я магу дапамагчы толькі з адным. Пакой смерці. Гэта пакой вялікай колькасці рычагоў. 5 прыведуць цябе бліжэй да твоей цэлі. Рэшта прывядзе цябе да смерці. Кожны рычаг названы пад вірчую. Добрыя бакі святога. Знайдзі рычагі, якія пішуць слова сіла. Абяры тыя 5 і толькі гэтыя 5. Добра, карацей, там, дзе слова сіла ёсць. Спадайце карыстацца амулетам і скруткам. Пакладзі амулет і зарадзі яго, паглынаючы крыніцу. Калі ён будзе заражаны, ён будзе гатовы. Прынясі амулет і скрутак на шлях крыві. Каля статуі Люцыана знаходзіцца схаваны механізм. Устаў поўнасцю заражаны амулет у схаванае месца, і пасля гэтага прачытай скрутак. У нас яшчэ ёсць пытанне. Так. Распавядзі мне больш пра інжынераў катакомб. Адзін дызайнер, Сандерс, стаў стваральнікам лялек з усіх магчымых варыянтаў. Ён пачынае смяяцца. Так, пачакайце-ка. У яго ачмурэнейшыя штукі ёсць. Проста прям люцейшыя. Прям люцейшыя. Так, пачакайце-ка, чакайце-ка. Не спяшайцеся. Зараз мы, можа быць, вось гэты... не, ну, в прынцыпе, па сіле прыкладна тое, што ў нас ёсць. Кінжальчык, палачка, броня гэтая. Вось, дарэчы, яна можа быць заменай мне. Ды не. Яна на інтэлект, навошта яна мне. Так, на канстытуцыю, імунітэты розныя дае, але глобальна нічога такога. Таму тое ж самае, прыкладна, што ў мяне, нават мне лепей. Блин, я думал, что я тут зараз адкрыццё нейкае зраблю, але тут па сутнасці штукі, каб нагнаць. Lucky Charm, Leadership, Barter. Вось гэта можна насамрэч узяць. Для чырвонага прынца. Гэта на фінес. І яно... Нічога такога не дае нам. Набутак на інтэлект. Таксама нічога такога. Прям амаль 1 у 1. Эх. А я-то чакаў апгрейдаў. Пачаткі дэстроера. Дарэчы, у мяне яны даюць 3 сілы бягучыя. Але я мог бы і замяніць на што-небудзь. Хаця, з іншага боку, броня мне не толькі патрэбна. Ну так, яно не тое, каб карысна. Рэальна, я думаў, што тут проста будзе прям кладзеш усяго, яно так выглядае салодка, ўсё залатое, адкрываеш у гандляра ўсё залатое. А на справе нічога такога. Так, ну хаця бы пояс. Пас. Дзе ён там? Добра.
The others died. Іншыя померлі. Dead bones keep secrets Мёртвыя better than косткі any living. лепей захоўваюць сакрэты, чым любы жывы. Спытаць, навошта Люцыан пераследаваў богаабуджаных? Ён не хацеў, каб людзі працягнулі яго справу пасля яго? The divine worked in mysterious ways. And it was Мгм. not our І place гэта to question him. мы не здавалі пытанняў. Я спадзяюся, яго дух выбачыць мяне за тое, што я парушыў сваю клятву. Так, чаму ён не ждаў, каб ніхто не дасягнуў яго He knew месца? that his mortal Добра. remains would hold great- In my Я time, ўжо ўсё гэта I've пытаў. worn many hats. На свае часы я насіў шмат капялюшаў, і шмат з якія з іх былі вострыя. A protector of Я быў towns and навукоўцам, villages. інжынерам у пэўным сэнсе, ахоўнікам гарадоў і The one вёсак, particularly memorable period of злодзеем, time, I каханам. was a cat. У нейкі пэўны вельмі вядомы перыяд часу я быў катом. There was Вось гэта былі дні. But through it all, I've Але been скрозь іх what you might усіх know as- Я быў усім тым, што ты ведаеш, All як these чараўнік. long years I have worked to maintain balance in the world. Так шмат гадоў я працаваў, каб падтрымліваць баланс у сусвеце. Апошнім часам мяне бачылі як прыслужніка Люцыана. Вітаю, Тэнчык. Што ты за стрыкам? Добра. У нас, калі коротка, мы зрабілі ўсе квесты, мы зараз у кафедральным саборы і пойдзем праз шлях крыві, калі я тут скончу ўсё навокал. Абшукаю кожны пакойчык. Вось прыкладна такі план і накіроўваемся ў канцоўку. Ну, сёння мы не скончым, хутчэй за ўсё, але працягнем на наступным тыдні. Будзем скончваць ужо гульню. Ну, я так думаю, што яна скончыцца ў гэты момант. Прям мне такія чаканні, таму што квестаў менш, чым у пачатку, калі ты толькі заспаўніўся, можна сказаць, у гульні. But this is just one way to tell my Але гэта толькі адзін са спосабаў, як распавесці маю гісторыю. Ёсць шмат, вялікая колькасць арку My body, скрозь стагоддзі. Маё цела, альбо целы, калі так but my лічыць, spirit does not стареюць, але мой дух не здаецца. Ці павінен я яму працягваць? Так, It працягвай. may sound stupid, Это можа given the гучаць як world in which глупства, we find улічваючы, ourselves. што сусвет, у якім I мы strive знаходзімся, for balance. але я шукаю балансу, і сусвет ва ўсіх істотах, каб яны маглі адчуваць сябе ў спакою Hence, і my вольныя life ад жаху. І таму я аб'яднаўся з Люцыанам. I have lowered my aspirations somewhat in recent centuries. Я знізіў свае чаканні ў апошнія стагоддзі, я павінен прызнаць. Я зараз я быў хацеў, каб сусвет застаўся па-за межамі бездані. Цудоўна, як нашыя прыярытэты змяняюцца з цягам часу. Я ведаў, Люцыан будзе абараняць Ревелон ад знішчэння. Я думаў, што ён будзе падыходзіць для задачы і лёгка пераможа. Выглядае так, што я памыляўся. Праблема. Гэта яго поўнасцю разнесены кабінет. Я вельмі позненька прыйшоў сюды, так? Ліст. Я мог сюды значна раней прыйсці. Дарагі Арху, ты быў так заняты... Ты быў так раз'юшаны маёй прамовай, што я вырашыў у той час не ціснуць на цябе. Але, аднак, можа гэта занадта рабіць фармальны напісаны запыт. І таму я запытваю цябе, каб ты прыйшоў у мой дом на 7-й Верніс на ўсходзе. Мы потым можам абмеркаваць тэму майго прызнання у... Так, майго прызнання крыпце Люцыана. Так. Ну, добра, гэта кем тады яго і запытаў прыйсці да сябе, і пасля гэтага яго, па сутнасці, і злавіў. І мы падкрадземся для гэтага куфара, які... Оп! А можаш не глядзець сюды? Пачынаючы беларускі стрімер. Цудоўна. Зараз дадам сабе. Так. Ёсць. Добра, дадам.
Невядома, які графік стрымаў, ну паглядзім. Тыпу, калі чалавек пачынае яшчэ... Гэта шчыра не тое, каб шмат людзей аб гэтым задумваюцца, калі пачынаюць. Ну, некаторыя задумваюцца, некаторыя не. Так. Ну, давай-ка куфр. Давай. Блин, да что ж такое? Не взламывается. Хрен з ім. Няхай куфр застаецца на месцы. Так. Да нічого такого тут і нема. Дзіўна. А, вось униз можна яшчэ спусціцца. Правильно? Давайте-ка отправим туды Ифана на разведку. Не, туды нельга. Дзіўна. А на мапе? А вось, на мапе значно, что можно. Не может быть, каб нічога не было. Мячик собаки. Давайте заберем. Пахнет собаком. А где собака сам? Мячик ад собак, які належыць собаку. Нікога навокал няма. Духаў яго таксама няма. А паблізу есть толькі пакой арху і ўсё. Арху, што ты зрабіў з ім? Прызнавайся. Так. Не бачу ні халеры. Больш нічога няма. Добра, з гэтага боку мы скончылі. Атрымліваецца... Так, мы можем пераходзіць у цэнтральную частку і ісці ў шлях... О, пачакай-ка, вось он, собака. Чарлі. Вітаю. Распавядзі ко мне гісторыю. Эй, у тебя есть мой мячик? Так. Так. Пахнучий чоловік викинув мой мяч. І я не змог його забрати. Ён скінуў яго з балкона, я не змог яго знайсці, але майстар арху прыйшоў. Гэта цудоўна, я люблю майстра арху. Смярдзючы чалавек смярдзеў трохі падобна на цябе. Ты таксама непрыемная? Пра каго гэта гаворка? Сябра майстра. Раней смярдзеў як стары, а зараз смярдзець як гніль. І ён непрыемны. Ён выкінуў мой мячык. Чым ён пах? Чым яго смурод быў? Пра мячык свой расказваю. Добра. Вось, мы знайшлі твой мячык. Кінуць. О, цудоўна. 96 000 досведа за тое, што мы мячык прынеслі сабаку. Мы чулі шмат аб майстры арху. Ён выглядае як вельмі добры майстар. Так, але майстар сышоў з гэтым смердзючым чалавекам, а потым ён вярнуўся. Добра. Но смердзючы гэта па сутнасці гэты быў лорд Кем. Добра. Пераходзім на шлях крыві, правильно? Вось он тут дзесьці пачынаецца. Давайте пабачым, можа, духі якія ёсць. Ну, акрамя наших вось гэты стос гэтых духаў, які кожны раз. А божухна. Іу. Іу. Чаму вы ўсе такія мярзотныя тут, а? Цудоўны сабор, ванны з крывёю і людзі, якія купаюцца ў гэтых ваннах. Цудоўна. Вітаю. Ці ты прыйшоў прыяднацца да нас у бясконцай малітве? Альбо ты жадаеш прайсці па шляху крыві? Дзень Люцыяна быў бы не тым жа самым без усіх вернікаў, збіраючыся, каб паспытаць аб яго вяртанні. Чым больш галасоў прыяднаюцца да нашага закліку, тым лепей. Пытаць наконт шляха крыві. Шлях крыві, ён больш прасунуты ад звычайнага пілігрымства. Я бы не рэкамендаваў яго. Альбо, акрамя таго выпадку, калі вы лічыце, што вы без граху. І паверце мне, ніхто не вольны ад граху.
А мо гэта віно? Ох, каб яно так было. Яны просто топчуць вінаград нагамі. Не, гэта кроў. Шлях крыві скончваецца са смерцю тых, хто паспрабуюць яго. Я вас папярэдзіў. Бясконцая малітва, што гэта такое? Знакі падказваюць, што калі мы будзем дастаткова моцна маліцца, да нас вернецца Люцыян, каб выратаваць усіх нас. Кожны год мы збіраемся, каб прапанаваць нашыя малітвы ў яго імя. Мы аб'ядноўваемся, спадзяючыся, што ён вернецца да нас зноў. Так. Это мы ўсё ведаем. Добра. Каля ўваходу на шлях крыві. Так. Эй, я першая. В сэнсе. Бам. Пілігрым прыйшла і померла. Вось мёртвыя пілігрымы, якія прыйшлі і пакланіліся перад шляхам крыві. Цудоўна. Просто ачмурэнна. І музычка. А? Вар'яты. Ну что, пошли. Духи. Что-то закрыло двери. Дух. Дух стоите на свое... Здивленный привид стоите глядеть на свое тело. Адзіная думка з'яўляецца ў яго. Але я была чыстая, супакоіць яго. Няма ніякай праблемы ў тым, каб быць не ідэальным. Твае цёплыя пажаданні ахутваюць яе, яна разумее праўду. Ўсё добра, што толькі можа быць добра. Нішто зараз уже не важна, яна можа адправіцца ў залю рэха. І абабраць. Так, глядзіце. Переключальнік вось гэты, які патрэбны нам быў. Пілігрым, я не разумею. Я была ўпэўнена, што мне атрымаецца. Што я зрабіла не так? Няўжо я зрабіла нейкі грэх, пра які я не ведала? Няўжо я зрабіла грэх з-за таго, што я палічыла, што я з'яўляюся чыстай? Благослові мяне, святыя, прасвятлі мяне. Цікава выглядаючая панель ціха схавана ў сцяне. У ёй ёсць адзінокая кнопка. Блізка глядзець. Знаходзіцца слот у цэнтры кнопкі. Выглядае так, быццам бы штосьці туды патрэбна быць пакладзена. Пакласці туды амулет. Амулет ідэальна падыходзіць у слот. Механізмы вакол яго пачынаюць свяціцца з крыніцай. Дастаць скрутак ачышчэння і прачытаць яго ўслых. Кнопка павольна паглыбляецца ў сцяну, быццам бы націснутая небачнай рукою. Крыніца знікае з амулета, паглынутая ўнутраным механізмам кнопкі. Гірс. Шестерні паварочваюцца за старажытнымі сценамі, быццам бы так яны прымаюць словы, якія вы сказалі. Паблізу адкрываецца люк. Так, Іфан, а ты можаш тэлепартнуцца до нас, калі ласка? То ён там сам па сабе трохі. О, ты таксама заўважыў яго, малайчынка які. Захавацца на ўсялякі, а то мало ли я што натыркаю і зараз сам сябе заб'ю. Мёртвыя пілігрымы. Мёртвыя пілігрымы. Одна невялічкая срэбная лыжка. І гэта ўсё, што я ў іх взяла. І сям'я, нават як яны, нават і не заўважылі бы яе. Я не заслугоўваю памерці ад гэтага. Ну, не патрэбна было ісці сюды. Усе гэтыя бедныя мёртвыя эльфы пераследовали мяне ў маіх марах з самага пачатку вайны. Я думаў, што я быў прабачаны. Я думаў, што я дастаткова пакутаваў. Я памыляўся. Як гэта здарылася? Я аддаў цэлае багацце кафедральнаму сабору і школам і бедным на вуліцы. Я заплаціў за ўсё, што я быў вінны. Я павінен быць ачышчаны сваіх грахоў. Мне падаецца, чэлы, падвох быў у тым, што ніякага пазбаўлення няма. Вось такі вось вам сюрпрыз.
А я бяру гэтыя магілы. Такая вось несправядлівасць. There, a switch. Так. Магічны амулет. Няхай. Так, ну што, у люк. Адпраўляемся. There, a switch. Яшчэ адзін пілігрым. Давайте ў яго яшчэ паспытаем у гэтага духа. Што ён там робіць? Усё справа з гэтай дзяўчынай адбылася некалькі дзесяткаў гадоў назад. Я правёў святое жыццё пасля такого моманту. І што, я павінен быць асуджаны за ўвесь гэты час за адну гэтую памылку? Ну, вось. Яны там самі сабе ўжо... Мне падаецца, проста няма ніякага праходу, толькі калі ты пазл вырашаеш і ведаеш, што дзе натыркаць, і маеш пэўныя артефакты, толькі так можна прайсці гэтае выпрабаванне. Опанькі. Атрымалі... Не прайшлі шлях крыві. Проста трапілі у... Цікава, вось прям прайсці яго, яно як бы выглядала. Не той, каб я збіраюся гэтым займацца, і гэта я бы ўсё роўна з каротам гэтым скарыстаўся. Так. Гэта кропка пераносу, добра. Мы ў крыпце Люцыана. Што у нас па часе? У нас насамрэч не той, каб шмат часу, чат. Я бы, можа, нават пакінуў бы гэтае месца прям зараз. Ну, у сэнсе, што я бы на гэтым спыніўся на сёння і рэшту пакінуў бы на іншы стрым, потому што тут вельмі такая лагічная, ну, кропка, скажем так, у гісторыі. І далей у нас ужо літаральна, мне падаецца, прамая, як страла проста сітуацыя, таму што нас чакае сутыкненне з Даліс і можа быць яшчэ з кім-небудзь, там можа пару босаў, якіх я не ўпэўненая. І гэта будзе вырашаць усю гісторыю і як бы канцоўку гульні. Ну так, і вазы мне не дапамагаюць, усе вазы пустыя. Ну хаця бы вазы праверыў. Добренька, на гэтым чат. Я думаю, я прямо скончу. Таму што літаральна з 20 хвілін мы нічога не паспеем, а хочацца паўнавартасна бойку зрабіць. Мы на гэтым тыдні трошкі дзіўна будзе у нас галасаваннем, папярэджваю вас. Глядзіце, што будзе. У чацвер у нас будзе галасаванне адбывацца на пятніцу, і калі у нас будзе перамагаць Don't Start Together, то мы чакаем, ну, звычайна мы праводзім адразу ж гэты самы наш божух нам. Праводзім наш каап адразу же. Але ў гэты раз мы перанесем яго на панядзелак, каб усім стрымерам было зручна, магільшчык, дзед Максім і я будзем гуляць у Don't Start Together, і калі ён пераможа, то гуляць мы яго будзем у панядзелак. Калі ён не пераможа, то мы будзем гуляць тое, што перамагло ў пятніцу, як звычайна. Ну і яшчэ дадаткова, што ж мы будзем рабіць у пятніцу, мы будзем гуляць у тое, што хутчэй за ўсё я проста час так раблю, будзе у выніку абрана две гульні. Ну, у выніку, што тое, што будзе на другім месцы. Я просто пагляджу ў той момант, калі перамога адбудзецца, пагляджу, што на другім месцы знаходзіцца. Вось, прыкладна такі план. Divinity мы амаль скончылі. План такі, што калі мы скончым Divinity Зеленабуд, дарэчы, регринінг неблагі план. Я думаў яго ўпіхнуць куды-небудзь. Нам там... У нас одна гульня недопройдзена, у нас транзістор, по-моему, недопройдзена яшчэ ёсць. Так што я думаю, што мы можам нешта вось гэтага закрыць. Я бы регринінг паглядзеў, там што мне рукі не дайшлі, а транзістор я мог бы яшчэ таксама дадаткова неяк закрыць. Вось проста я не ўпэўнены, як доўга ў мяне будзе доступ да регринінг, там плейтэст зараз. Вось, паглядзім, я яшчэ не ўпэўнены. Добра. Першы на пару гадзін. Ён усяго на пару гадзін. Добра, можа быць, мы нават і ў адзін дзень гэта. Давайте тады так і дамовімся. У регринінг у пятніцу. Гэта толькі ў выпадку, калі перамагае Don't Start Together. У пятніцу тады будзем регринінг тыркаць. Вось. Don't Start Together адправіцца на панядзелак. Ну, зараз я гляджу, у прынцыпе, Don't Start Together 70 000. Я сумнеюся, што хтосьці будзе перабіваць 15 000 толькі каб заняць гэты слот. Так што, в прынцыпе, я думаю, зафіксаваная, можна сказаць, перамога. Добренька, глядзім, хто у нас што робіць. Я бачу толькі радыёголас. Туды я вас і адпраўлю. Вам жадаю добрага дня. Зараз ужо сярэдзіна... Не, пачакайце, якая сярэдзіна тыдню? Што ў нас сёння? Сёння у нас аўторак, у мяне ўжо абсалютна плыву я. Сёння у нас аўторак. Магчыма, слухайце, Divinity, можа быць, мы і заўтра нават скончым.
Мне нешта падавалася, што сёння серада. Цудоўна, цудоўна. Добра, тады заўтра паглядзім. У нас якраз такі канцоўка будзе Divinity, і паглядзім, ці дапройдзем, можа быць, прям заўтра. Вось, добренька. На гэтым у мяне ўсё. Я адпраўляю рейд. Вам жадаю добрага дня, добра вам папрацаваць, адпачыць, чым бы вы не займаліся, удачы вам сёння. Наперадзе яшчэ даволі доўгі тыдзень. Побачымся заўтра на хутчэй за ўсё канцоўцы Divinity Original Sin 2. Паляцелі.